Вітаю. Так, зараз наладжвалі гук яшчэ, бо гэта самае я вам скажу трошки душнавата карацей па гуку на гэтым самым з PlayStation атрымліваецца. Я ўжо расказваў канструкцыю даволі дзіўная. Вітаю усіх вітаю. Вітаначкі. Зараз пачнём апошнія пераправеркі тэхнічныя. Падаецца ўсё на месцы, падаецца мяне вы чуеце, гульню вы чуеце, тады прадпрагляд у мяне таксама выглядае нармальна, таму мы ў парадку мы можам пачынаць. Вітаю ўсіх і ўсім вітанкі. У нас панядзелак. Я віншую вас з гэтым пачаткам працоўнага дня. Мы працягваем далей Death Stranding другі. Дайце-ка момант. Так, падаецца ўсё на месцы. Пераправерка яшчэ раз была. Вітаю ўсіх. Усё яшчэ наладжваю мікрафон, зараз трошки перасунуў. Я спадзяюся, пакуль я буду чытаць чат, вы мяне будзеце чуць нармальна. Ось. Таму што я, няма такой пазіцыі, мне патрэбна галаву, я гавару ў мікрафон, і мне патрэбна поўнасцю разгарнуць галаву, каб пачаць чытаць чат. Інакш я не прачытаю яго. Ось, спадзяюся, мяне чуйна добра, я зараз чытаю чат, дарэчы. Вітаю, Рэгана, вітаю, Тэншык. Мы зараз працягваем. Death Stranding нарэшце прайшло. Не так доўга наладжвалі, яшчэ 4 хвіліны толькі. Ось. Працягваем далей Death Stranding другія. У нас па гісторыі мы пакрыху даведваемся больш дэталяў пра Tomorrow, але ідзе павольна, пры гэтым я яшчэ і сам не спяшаюся. І мы сёння якраз такі паціху пакрыху будзем якраз такі далей будаваць дарогі, каб вы разумелі. Дабяремся да Tomorrow. Ось, абавязкова. Як мінімум, там, можа, одну місію і зробім, каб даведацца больш. Дарэчы, зараз паглядзім, што там скажуць нам. Так. Што у нас увогуле па заданнях? Глядзіце, якая штука.
У нас ёсць полностью манарэйка вось сюды да гэтага дистрибьюшн цэнтра, гэта раздатачны цэнтр, даволі вялікая крупная база. У нас не хапае ну 2 сегментаў дарогі вось тут да цэнтра гэтага, што не вельмі крытычна насамрэч, тут можна спакойна без дарогі ніякай ездзіць. Ось, але можна дабудаваць. І у нас ёсць яшчэ кавалак дарогі блакітная. Калі я кажу пра дарогу, гэта вось гэта блакітная сцежачка такая больш яна не блакітная, нават сіняя хутчэй. Блакітная гэта у нас манарэйка. Ось сіняя сцежка і яна у нас скончыцца, як вы бачыце, абудзе. У нас ёсць яшчэ кавалак дарогі, які дабудаваць, там 1080 металаў патрэбна туды. І я не ўпэўнены, магчыма, прыйдзецца яшчэ адзін кавалак дзесьці пабудаваць. Толькі я не ўпэўнены, дзе ён тады будзе, таму што мы, падаецца, тут ездзілі і як бы тады дзе гэтая дарога павінна быць. Ну, у любом выпадку прапаную гэту 1080 прывесці сюды, дадаць ужо гэты кавалак дарогі і спалучыць усю сетку, таму што тут літаральна крыху засталося. Вось, і можа быць дабіць вось тут. Гэта менш парытэтна шчыра. Тут 200 металаў, 1030 керамікі. Так, дзе ў нас можа быць столькі ресурсаў? О, Долман, з ім паразмаўляем трошкі пазней. Расплануем сабе, што робім спачатку. Гэты цэнтр. А дзе ў яго тут? Можна, калі ласка, уніз. Так, не тое, не тое. Вось он. У гэтым цэнтры засталіся яшчэ металы, але металы пакрыху скончваюцца нават тут. Металамі даволі, ну, мне сказалі, што на поўначы Аўстраліі ёсць яшчэ руднікі, і па сутнасці, я так разумею, у нас наступныя квесты будуць звязаныя з гэтым руднікамі. Паглядзім, як яно увогуле, ці варта яно таго. Гэта самае, калі што, я просто, ну, я разумею, што там нармальная спасылачка, тэнчык. Гэта ўвогуле ўсіх датычыцца. Асцярожна стаўцеся да спасылак у чаце. Я таму блакаваў спачатку спасылкі ў чаце і ну, просто з-за таго, што гэта небяспечна. Ну, спасылкі абудзе ў інтэрнэце, тыркаць. Не самая бяспечная, карацей, штука, таму абавязкова я як бы зараз перанёс гэта на вашу адказнасць, таму што дазволіў гэтыя спасылкі, але заўсёды будьце уважлівымі, карацей. Ось. Гэта не самая штука, з якой лёгка трэба ставіцца. Так. Блин, я нешта... вось, я хацеў паглядзець, дзе колькі, так? Мне патрэбна адкульсьці здабыць 1080 металаў, там 1060. Есть нейкае месца, адкуль я магу гэта просто прывесці цалкам? Не ж тут. Для тых, хто ў РБ асабліва. Так, ну, увогуле ўсіх датычыцца. Для тых, хто ў РБ яшчэ больш важна. Так, вось тут 1080 металаў можна здабыць. Вітаю, Прабай. Тады мы на манарэйцы просто прыязджаем назад. Машына ў мяне, дарэчы, дзе? Яна ў гаражы атрымліваецца, так? Прыязджаем на манарэйцы назад у той цэнтр, бяром машыну, едзем, альбо, я магу даставіць адтуль просто металы сюды. Просто адсюль будзе ехаць трошкі прасцей на машыне, таму што дарога пабудавана. Давайте я з'езджу туды, адпраўлю металы назад, ну, сам з манарэйкай прыеду сюды назад, і дастаўлю тады яе і, дарэчы, кераміку таксама можна нагрузіць у машыну і паехаць. Вось такі ачмураны план у мяне. Гэта бяспечная спасылка нават для РБ. Ну, я як бы разумею, таму што як бы ведаю, што там хутчэй ўсё ў парадку, я проста агульная нагадваю пра вашу бяспеку. Ну, клапоцьцеся наконт яе. Таму што я дагэтуль выключыў спасылкі спецыяльна з гэтай думкай. Ну, так бяспечней. Вось. Але калі што ў нас узнікае нейкае і патрындзець нешта хочацца і чымсьці падзяліцца, то спасылкі даступны мне і па сутнасці мадэратарам. І гэта як бы, ну, не тое, каб шмат насамрэч. Ну, калі вы жадаеце нешта мне паказаць, то гэта паскладанне. Sam, been a while since you had a proper shower, wouldn't you say? У сэнсе, мне падаецца, я ў душ пайшоў адразу, як толькі сюды прыйшоў. Ён кажа, а чаму б табе ў душ не схадзіць?
None of us can go through catastrophic trauma without being forever scarred by the experience. Trying to reclaim a sense of normalcy through routine can help the heart to heal. Your deliveries are making a big difference, Sam. For others and for yourself. Ён трохі раздражняе. Ён, ну, ведаеце, тыпу, гэта не тое, што патрэбна Сэму. Вось. Ну, карацей, як ён адчуваецца? Як спачуваючы чэл, які жадае дапамагчы, але не той сябра, які патрэбны Сэму. Ведаеце, як такі, типу, терапія, яка і ёсць. Не тое, што патрэбна, але, ну, не блага. Раз он сказаў, на кон душа, пойду-ка у душ, на усялякі. Не, дарэчы, калі б у мяне былі гэта самае, хоць трошкі праблемы якія, то з душам, то я бы... Looking clean as a whistle. Ну, калі былі праблемы з душам, мне бы хералі яшчэ здабыўся мне до сотку. На Divinity Original Sin 2 отправляется 1000, дякую велике. Там? Пошли. Ось. Я разумею, што ён хутчэй за ўсё не імпостер, але па жыцці ў мяне бы ад яго адражалася. Ну, я не ведаю, я ўспрымаю яго як рэальна па сутнасці тэрапеўта. Нам назначылі чэла, які будзе прыглядаць за намі, каб з намі ўсё было ў парадку. Так, лайкаў нам там наадпраўлялі. Да ведаеце што? Я зразумеў, што я даволі часта ігнарую тое, што агульна людзі там раскідваюць, то бок дастаўкі нейкія, так? Гэта... О, тут шмат даволі грузаў у мяне насабіралася. Людзі рэальна ў вялікай колькасці закідваюць розныя грузы. Папугаем даволі... Таксама 2 грузы ёсць. Я вось думаю, можа быць... Не, давайте першую чаргу, дарога. Так, тое, што збіраўся рабіць, тое першую чаргу і робім, правильно? Я для гэтага... Так, мне тут каты гуляюцца прям за мною. Беснуюцца. За мяне ўсё ў парадку. І дакладна, я думаю, што са мне ўсё ў парадку. Прям... Да папугаў... Дарэчы, там ось, ну, па тыпу ежы, я так разумею, што гэта людзі... Але там жа... Ну так, яны хутчэй за ўсё закінулі нават свой асноўны заказ. Ну ладно, паглядзім яшчэ. І тое, што я жадаў зрабіць з дадатковых заказаў. Пачакай, у нас нават ёсць сюды што даставіць. Ладно, цудоўна, лёгка. Мне далі просто... Это я, хутчэй ўсё, адзін з грузаў, які я просто камусьці пакінуў на дастаўку, яны мне даставілі куды патрэбна, і я яго падабраў просто. Там, конечно, мізерная колькасць, і гэта прасцей за ўсё падаецца рабіць праз вось якраз такі, ну, дзяліцца грузам з кімсьці. Рэальна, ну, то бок не самому поўнасцю давазіць, а дзяліцца грузам з кімсьці і браць толькі па дарозе сабе адразу вялікія колькасці грузаў, якія вось людзі раздаюць. То бок, напрыклад, калі паглядзець, як у мяне нейкая шалёная колькасць. Блін, яшчэ дадатковыя квесты з'явіліся. Гэта у нас вярнуць груз, даставіць у той цэнтр. Вось, напрыклад, гэтаму даследавальніку, так? Вось яму я возьму зараз. Блин, я... Луховым падаецца займаюся. У яго ж, блин, не, дакладна мы яму робім зараз дастаўку. Я забыўся, у яго ж самыя прыкалдасныя рэчы, падаецца, будуць. Бяром яго. Запчасткі. Гэта пакуль заплечнік усё. Гараж. Выклікаем сваю машыну. А дзе ён?
А, я дзесьці невядома дзе припаркаваў сваю машыну? Ну, яна нам зараз і не патрэбна, я бы і на мотоцикле з'ездзіў. Ладно, давайте мотоцикл. Дзе я машыну пакінуў? А мы птушкі, калі прапрацаваць з імі адносіны, дадуць штосьці прыемнае. Яблычак там, напрыклад. Паглядзім. Я зараз гэтым канкрэтна займацца не буду, бо мы тады закапаемся, мы надоўга тады. Правильно. Я яшчэ забраць... Не, гэта... У мяне... А, гэта асабістыя сплавы тут. Ну, няхай ляжаць. Где-то я заберу с собой заплечник. И ремонтный спрей. Так, это у нас есть. Ты подправляемся, але мы зараз, по-першае, мы возьмем яшчэ дадатковыя мелкія грузы. Вельмі цікава. Мне таксама цікава, просто я жадаю ўжо... У нас реально мелкая штука, вось гэтая напружваючая. Што у нас на спине так яно показано? А, гэта яна па тыпу шчэплена. Давайте размяркуем. А, меньше яно размяркоўвацца не будзе. Я, карацей, что думаю? У нас мелкая такая холера, что доставить там, ну, гэта, доставить трохи ресурсов, и у нас будет дорога полностью побудованная. И мне надо так это дрэнчить, что оно просто стоит недобудованное. Так, давайте, вось, у нас по дороге до вынаходника было, так, 10. Я бачу докладно. Вось, раз, вось, два, вось, три. І вось мы да яго поедем. Вось з гэтым набором. Так, ладно, не ўсё ўлезла, але зараз што ўлезла, тое размясцілі. Так, падаецца ўсё на месца. Все. Здаецца, што нават у першай не настолькі не трыгавала. Я скажу, у першай у нас літаральна нас укідаюць у сусвет і такі нічога не адбываецца. Забей. Ну, типу, просто катайся сабе, дастаўляй. Галоўнага сюжэта не хутка будзе. Твой сюжэт далей у канцы у самым амаль. І толькі там у пэўны момант пачынаецца двіж нейкі. Таму ёсць розніца. Тут жа нам накидывают сюжета цікавага літаральна, ну, на кожнай ітэрацыі. Мне падаецца, што як будзе саму адрозненне ад першай часткі, то сюжэт больш размазаны тонкім пластам па гульні. Так, вось гэта мой пункт. Ну, тыпу, гэта я меў на ўвазе. Яно пакрыху ідзе. Яно не наваливае табе 3 гадзіны, 4 гадзіны сюжэту. Не, 4 гадзіны сюжэту працавала таксама добра. Просто на гэта скардзіліся людзі. Мне падаецца, гэта адказ на фідбэк. Потому что спачатку я быў з гэтым не згодны, а потом такі, не, ў прынцыпе, неблагая структура атрымліваецца. Мне далі ў сярэдзіне дастаткова пазаймацца дастаўкамі сваімі. Пачакайце-ка, я там чат чытаў і нешта прапусціў, не? Там... Westford Not? Гэта для Westford Not'а ўсё, так? А мне няма куды грузіць. Ну як я гэта дастаўлю? Ну выбач. Не. Мне просто нават грузіць няма куды. Калі б у меня машина была, можа быць, я подумал бы. А что такое темное? Там дождь? Так, там дождь. Куды мне патрэбна? Ну выбор невялічкі. Поехали. Зараз реально BT такие з'являються просто і розбирайся з гэтым. Альбо мост перанеслі, альбо я ўсё ж таки раз'ездзіў гэтую дарогу. А, не, гэта іншы мост, реально.
Дзякуй таму, што у мяне іншы мост у выніку пабудаваўся. Так. Fuck this. Але мне патрэбна не сюды, мне патрэбна не ў руднік. Я толькі зараз зразумеў. Зараз аб'едзем. Тут такая штука наконт стрыма кінавечара з праглядам сюжэта Death Stranding. Я ж не ведаю, калі гэта пачнецца. Ведаеце? І самае непрыемнае гэта будзе тое, што я такі, блін, а мне трэба ісці. Ну як бы я не магу засіджвацца. У выніку мы такія бярэм і прырываемся ў сярэдзіне стрыма прагляда. І такія, ну, будзем працягваць у наступны раз. Вось гэта можа адбыцца. Але не крытычна. Ну, тыпу, адбудзецца і адбудзецца. О, машына. Не моя. Блин, там яшчэ груз для якраз таки гэтага ж чэла. Просто зноў жа, быў бы грузавік, я бы, можа, і не задумваючыся гэта зрабіў. А так, у мяне насамрэч, ну так, батарэйку садзіць нармальна нашая паездка зараз. Давай. Чамусьці, дарэчы, не губляецца, ну, электрычнасць яна як быццам бы паказвае, што яна губляецца, але быццам бы зарабляецца назад. Цікава. Ну што, новы прылуд даш? Так. Ну, нармальна так груз. Гэта трэба было рабіць з самага пачатку. Я проста нешта не зразумеў, што мне, ў прынцыпе, карысна дастаўляць зараз тое, што іншыя людзі напрыносілі ў цэнтры. Fortuitous timing as always, Sam. Let's see what brings you here today. I've never seen finer looking cargo. You have a gift for this work. Цудоўна. And what is this unexpected delivery I see? That's awfully kind of you, Sam. Што цікава, калі вы перадаеце, напрыклад, ляжыць проста груз на дарозе, так? Калі вы яго падбіраеце, перадаеце перадатачны цэнтр, то вы атрымаеце за яго поўныя лайкі, калі вы прыедзеце на кропку, якую патрэбна было даставіць потым. Потому што, ну, глядзіце, вось груз на дарозе валяецца, выкінулі ў любую кропку, і хтосьці давёз яго да канечнай кропкі, так? Куды патрэбна. Той чалавек, які даставіў, сам атрымае лайкі. Той, хто перадаў проста гэта ў іншы раздатачны цэнтр, той таксама атрымае лайкі. У выніку ў сістэме як бы атрымліваецца значна больш лайкаў ад таго, што вы проста скарыстаецеся магчымасцю перадаць іх далей, як бы проста падзяліцца з людзьмі. Ну, вось. То бок калі у вас было просто 100 лайкаў за груз, то калі 10 чалавек праскідае гэты жа груз у розныя цэнтры і будзе перадаваць далей, то, напрыклад, са 100 лайкаў вы атрымаеце, у суме атрымаецца 1000 лайкаў толькі з-за таго, што вы перадавалі гэты груз далей. Галоўна, каб ён у канцы канцоў усё ж такі быў дастаўлены, а не проста катаўся туды-сюды. Так.
Оглушаючая граната. Ну, я не то, що я I'm чекав. increasing your allocation of materials. It's my hope this will make your work easier. У яго ёсць больш металаў, гэта, конечно, цудоўна. Але не зусім тое, што я чакаў. Now displaying your current porter grade. Што гэта? Ага. Вазочак будзе менш хіралія выкарыстоўваць. Гэта файна. This is a stun bomb. Another original invention of mine. Naturally. Only recently completed too. A useful tool for incapacitating enemies without doing any lasting harm. Perfect for making your escape when you're ambushed by hostiles. No way. They've already been invented. Ми... I have to say, it's quite difficult to weaponize electricity. Transmitting the requisite charge into a target, to be clear. Determining the optimal voltage and consistently producing it was a problem I spent ages solving. And now you go and tell me it's already been done. Well, original or not, my version of the weapon is the only one you'll be able to fabricate. And since you already know what it does, I'm sure you can put it to good use. I'll shift my focus to my next work in progress. Мы літаральна яму што ён не прыдумае і там шмат часу губляе на тое, каб штосьці вынайсці нам прадставіць. І мы такія: а я ўжо ведаю гэта. Слухайце, там вось гэтая шчаплялка, я думаў, яна не будзе візуальна паказвацца. Яна візуальна паказвае. Ну, бачыце вось на спіне, так? Гэта насамрэч робіць так, каб у нас не адчапляліся ну, як бы тое, што зверху кладзецца, каб яно было бы лепей замацавана. Вось. Па тыпу электрамагнітным полем. Праблема ў тым, што яно візуальна паказвае гэта. Мне не хочацца, каб яно візуальна гэтага паказвала. Давайте я адключу нават гэтую рэч. Просто таму, што раздражняе. Я лепей возьму вось гэтую штуку замест. Вось, менш хіралія, каб выкарыстоўвалася. І у мяне яшчэ месца ёсць. Фільтранцыя вады. Альбо не, вось нават не гэта, а вось гэта зробім. Каб хутчэй дадатковыя квесты з'яўляліся. Вось яго. Так, у нас ёсць гэта. Нам засталося даехаць да... У прынцыпе, я мог бы тэарэтычна узяць ды проста ўехаць адсюль. Мотоцикл просто кинуть. Але скада яго трошки. Ну просто так яго пакідаць. У нас есть варыянт. Мы можем узяць мотоцикл і даехаць да раздатачнага цэнтра, альбо сесть на гэта самае. Блин. Давайте возьмем мотоцикл, мы кинем мотоцикл по дороге. Блин, зноў жа этому даследавальніку літаральна тут груз. І вось там груз яму. Але я з'язджаю адсюль. Я возьму гэты груз па дарозе. Але, ну блин, тут літаральна метр. Як жа? Я жадаю адсюль з'ехаць. Карацей, я возьму гэты груз просто, і рэальна я яго просто перадам там у цэнтры. Я не буду зараз па вадзе зноў ехаць назад. Я займаюся не тым, што я збіраўся займацца, ведаеце? Абсалютна не той план. Так, гэта са мной пойдзе. Я просто збяру гэта і прывязу на кропку у выніку. Як у гэты раздатачны цэнтр. Я не ведаю, не раздатачны, ён дистрибьюшн цэнтр, як перакласці дакладна. Это што? А, гэта гума. Блин, там яшчэ па дарозе.
Мне улезе яшчэ больш, мне падаецца, больш не улезе. І так ужо вежа здаравенная на спіне. А не, ўсё яшчэ ўлазіць, апошнюю. Так, і зараз я просто бяру, кідаю тут мотоцикл, свой трыцыкл, сваю плотку і з'язджаю, карацей, у цэнтр. Ой, не тое. Это драмонтаваць яго, а яго просто рамонтаваць хералі. Не, это не тое. Поедем. Я просто поеду у цэнтр, аддам груз, які ў мяне ёсць. Цудоўная штука зіплайн. Зараз толькі бы яшчэ добра было бы знайсці, где грузовик наш знаходзіцца. Потому что мне патрэбны грузовик для моей доставки. План такі. Я зараз з гэтага цэнтра возьму неабходныя металы і кераміку і адвязу іх па кропках. Вось, толькі пачну я. А, господи, напужала мяне тое, што мы зараз спыніліся. Мы зробім гэта трошкі ў такім парадку. Мы возьмем грузовик з сабою. Мы нагрузім усю кераміку і металы, які толькі можам забраць з гэтага раздатачнага цэнтра. Мы прыедзем у ваганетцы, вось гэтай, на якой мы зараз едзем. Мы прыедзем у той цэнтр, з якога мы пачалі падарожжа, і адтуль паедзем на машыне, таму што проста тупа на машыне, хоць тут і бліжэй ехаць да дарогі, якая мне патрэбна, але адтуль зручней будзе. Ой, блин, не, назад. Катаемся туды-сюды. Мне камеру разгарнула на 180 градусаў, і ў выніку я зараз качуся назад. Ну, я хацеў пакатацца. Так, катаемся назад. Мне просто краявід падабаецца. Так, я так разумею, у центр я заехать на зиплане не могу, так? Ладно, давайте просто дойдем, а то мне падаецца, он мне разгарнул на 180 как раз из-за того, что это как бы апошняя кропка. Ты не можешь далее ехать. Так, сюды нам няма чаго дастаўляць, але ёсць тое, што патрэбна даставіць у іншае месца. І ўсё гэта да аднаго чалавека. Ад таго, ад каго мы толькі што з'ехалі. Вось. Атрымалі ланькі толькі за тое, што мы проста адпраўляем яго. Так, далей. Калі па дарозе, можа быць, тут груз будзе? Не.
Гэта не тое. Ладно, нічога па дарозе, прям па дарозе не будзе. Можа, калі падумаць толькі вось гэтыя двое, але яны ўскосны нам па дарозе. Таму што мы прыедзем... Ну, мы будзем праязджаць паблізу, але я не пэўнены, наколькі блізка мы будзем. Не, давайте пакуль не. Заказу ў яго ж таксама не будзе. Яго ёсць толькі галоўны заказ, якраз такі... Па-па-па-па-пам. Ну так, гэта там сябру яму яго дапамагчы. Не, гэта на потым. Там, дарэчы, дастава чалавека, калі што, па сюжэце. Добра. Ну, тады. Давайте забіраць адсюль груз. Металы ўсе. Рэальна, я просто возьму ўсе металы. Просто ўсё, што ёсць. Прям усе. Нават гэта 100... Не, давайте хотя бы там самый-самый микрозапас пакінем. Так, гэта ўсё. Атрымаць. Няхай гэта к нам у наш не заплечнік пакладзецца, а у наш яшчык, як ён. Так, далей. Гэта ж спрацуе, правильно? Я магу выкарыстаць манарэйку. Карыстацца манарэйкай, прыехаць вось сюды. Загрузіць груз. Металла і кераміка. Отправляется. Westford Node. И загрузить машину. У нас нема машины. Тут есть машина кагосьці. Мы яе возьмем. Потому что нам патрэбна машина. Я не ведаю, куды я свою падзеў. Можа, яна ў Магеллане засталася. Ладно, халера з ім, мы возьмем гэта. И сами поедем на монорейце. Усё, вот с гэтым грузом мы отправляемся в Westford Node. И оттуль мы на машине доставим гэты груз для будаўніцтва дороги. I love this! This fucking rocks! Мы нейкі кавалак дарогі пабудавалі, і ён зараз залічваецца іншым гульцам, як наш кавалак дарогі. І таму пакуль я тут гуляюся, мне прылятаюць лайкі толькі за тое, што нехта праязджае па маёй дарозе. Камусьці я натрапляю. Я так разумею, з дарогамі я не ўпэўнены, што гэта так працуе, але просто тэорыя. Тое ж самае у мяне было пытанне трошкі ў першай частцы, як яны дакладна паказваюцца людзям і як падвысіць верагоднасць таго, што яна пакажацца людзям. Дакладная інфармацыя вы, хутчэй за ўсё, не знойдзеце ў інтэрнэце. Вы знойдзеце толькі тэорыі, то бок, ну, скажем так, просто тэорыі. Маё меркаванне такое, што ваша дарога паказваецца большай колькасці людзей, чым больш у вас сувязь на гэтым сегменце дарогі. То бок, калі ён знаходзіцца на тэрыторыі пэўнага персонажа і наколькі у вас сувязь з ім, плюс тое, колькі вы ўклалі рэсурсаў у гэтую дарогу. Прыкладна так. І чым больш у вас такога набіраецца, тым больш верагоднасць, што яна пакажацца іншым гульцам. Пры гэтым яно неяк размяркоўвае так, што нават калі вы не толькі шмат рэсурсаў закідваеце, раней ці пазней яно гульцам іншым паказваецца. То бок, ну, як бы, каб вы зусім, скажем так, ёсць алгарытмы, як літаральныя соцсеткі. Ён дапамагае вам прасоўваць вашу дарогу, як бы. Ось, нешта такое па выглядзе. Таму што звычайна дарогі, якія я бачу, яны маюць гіганцкую колькасць лайкаў, і рэдка бывае трапляе нейка, у якой амаль нікога няма.
Ну, добра. У выніку дарога пабудаваная па сутнасці да самага таго сегмента, які мне патрэбны, так што гэта будзе проста паездка на машыне даволі лёгкая. Без ніякіх там неабходнасці дадатковага рыштунку кудысьці пралазіць. Будзе даволі проста. У нас быў дадатковы квест з'ездзіць да брамы, да самай-самай брамы, якая ў Аўстралію вядзе. Мне бы хацелася, конечно, гэтага зрабіць, ну, таму што мне проста цікава. Там прыгожае месца даволі. Але ў той жа момант яно настолькі як бы ў бок ад сюжэта і таго, што мы робім. Таму што хаця бы дарога яна спрашчае праходжанне на потым. Вось, мы дарога альбо манарейка, яны дапамогуць, калі што. Будзе зручна потым. А дадатковыя квесты як бы не. Так, адсюль мы зараз из нашага. Я магу забіраць гэта са сховішча свайго. Так. Забіраем гэта ўсё. Сплавы мне ж не патрэбныя ні для чаго, правильно? Яны для манарейкі патрэбны. Пры гэта манарейка у нас уже як бы пабудаваная. Мы возьмем і гэта ўсё ў грузавік пойдзем. Цудоўна. Здаецца, астатняе нам нічога не патрэбна. Усё. Заказы дадатковыя па дарозе мы можам узяць, калі нешта ёсць. Мы можам... не, гэта далёка. Мы маглі тады ўзяць груз для чэла. Мы будзем, дарэчы, да яго ехаць. Добра. Гэта мы возьмем, заказ яго. Таму што нам па дарозе мы туды заязджаць будзем. Это не праблема. Зноў у машыну. Далей. Мы новы рыштунак, гэта якраз такі граната. Гранаты гэта я не вельмі разумею. Ну, як бы, з тым, як я гуляю, яна мне не вельмі патрэбная. Электрамагнітная граната, якая, па сутнасці, вырубае і людзей, і машыны. То бок, чалавека яна проста адразу вырубіць. У прынцыпе, не блага. Ну, не самае дрэннае, скажем так. Так, отправляемся. Яшчэ з агульнага, можа быць, забяром яшчэ які-небудзь груз. Гэта... Увогуле назад ехаць. У нас, дарэчы, даволі шмат груза, які можна даставіць просто назад па дарозе праехацца. Да папугаў можна гэты груз узяць. А што калі гэта ўсё ўлезе нам у машыну? Мы можем тады шмат груза просто доставить легко. Давайте, карацей. Холера з'їм. Гэта вось, бачите, я тут 3, 4, 5, 6, 7 грузаў. Просто по дарозе назад скатацца. Гэта мы лёгка можем зрабіць. Гэта у даліну 2 груза. Давайте іх. Гэта у... як яно? У прытулак дажывёл, а гэта папугам. Гэта ўсё ўлезе мне? Улазіць у машыну. Зараз з папугам доставу яшчэ зробім. Так, ну гэта ўсё... Блин, раз уж мы туды едем, можа і этому чэлу. Давайте ўжо максімальна, мы зараз дадатковых грузаў набяромся. Я для сябе адкрыў новую магчымасць, можна катацца гіганцкай колькасцю грузаў просто туды-сюды. Усё. Просто ўсё забіраем. Можа быць, тады яшчэ і галоўны заказ нейкі туды па дарозе будзе. Не, гэта не тое. Гэта дастава якраз такі ад брамы. Музыканту было бы добра адносіны з ім палепшыць. Так, гэта мы браць не будзем, гэта незручна ехаць. Усё ў машыне. Бачыце, што адбываецца ў машыне? Вось гэта... Вось, яно пабудавалась. Ё-маё. Ну вы, карацей, зразумелі прыкладна пра што я, так? Гэтую машыну прадзяўбаць просто нельга. Прадзяўбем гэтую машыну, гэта просто жесть. Праязджаем назад спачатку.
Да двух суседзяў. І гэта не складана, да іх на машыне можна даехаць. Так. Там на дорозе чел лежит? Okay. Перевозчик лежит на дорозе. Эй, чел. Тобі все в порядку? А ты сябр не збираешься допомогти? Тебе сябр тут упал. Ты нормальный? Keep on keeping on. Вельми дивно. Почему я такое назираю? Ладно. А, до речі, у нас же рука, яка підбирає усё навокал. Зараз груз буде просто їхати мимо підбирати на машину. Транспорт, я скажу, сапраўды занадта нават зручны. То бок я бы зараз не спыняўся для гэтага груза і не клаў бы яго, але мы яго атрымліваем і просто таму, што я праязджаю міма. Ён нават занадта зручным становіцца. З іншага боку, заўсёды ёсць, ну, як бы сюжэтныя місіі, калі мы дабіраемся кудысьці ў невядомыя лакацыі. І атрымліваецца, з гэтай машынай з кулямётам я магу спакойна на тэрыторыю ворагаў заязджаць і, ў прынцыпе, з імі разбірацца проста на машыне. Я так разумею. Это же Австралия, тут такое часто бывает. Ну, люди просто на дороге лежать. В принципе, где гэтага не бывает, правильно? Я вот не ведаю, кудысьці груз подбираецца. Так, спочатку сюди. Може варто було б наоборот від дальньої кропки. Не, давайте в іншому порядку зробимо. Просто тому, що у мене є вероятність, що там уже грузу набралося ніякого. Я зараз на базу Урада з'їжджу. Ну там по типу як. Типу є бункер з Урадом місцевим. Ось. І це наш перший бункер, до якого ми приїхали. Я туди тоді під'їду. Опа, некий. Знову же. Один з гэтых. Я навіть не ведаю, що я там за груз подобрав. Я навіть не зауважив його. Оп, знову некий груз. Гума. Начмурить. Просто едешь себе такий, і груз сам збирається. Який я би проігнорував, наприклад. Ну, тому що просто я ж не можу без конца груз навозити з собою. Ось на конт такое, що я казав, бачите, там есть груз у обсерваторію, так? Моя думка у тым, што калі груз я подберу на у нейкую... Ось оно, оп, здобыло мне. Лепей в отворотном порядку ехать трошки. Ось так. Бо я туди, как 2 рази не прийшлося їхати, або було б шкода, що я не доставив.
Так, сюди відправляється усё. Зараз у обсерваторию завезем и поедем просто по дороге завозить, что трапит. Oh, I say we meet again. We appreciate your service. З дарогай гэта ператвараецца даволі ў трывіальную такую задачу, не дастава невядома куды і складана, так? Ось. А просто такі, оп, заехаў. Now displaying your current porter grade. Сувязі з іншымі. Угу. Можна дадаткова яшчэ сувязі усталёўваць. Але я зноў жа як не той, каб усталёўваю, мне даволі мне то, што ёсць хапае. Hope we Я яго прерваў трошки. Well done. Добра. Мне падаецца, я пакуль буду ездзіць, у мяне ў машыне набярэцца яшчэ больш груза, чым было ў пачатку. Опа. Тут был гэты вораг, і карацей нават не заўважыў, я такі думаю, о, дастаўшчык яшчэ. І зараз я ў яго ўзяў ды просто груз скраў, які быў у яго. Так, не, гэта мы не едем. Оп. Поехали отсюда. Чел таки, я так разумею, ён прыйшоў на гэтую кропку, таму што заўважыў мяне здалечыні, даць каму момент у мяне не падаецца мяне. А, конт, уласная гульня. Музычка. У нас же музычка ёсць. О, новый трек. Так, ёсць новыя трекі нейкія? Не, падаецца, не. Вось, і ён прыйшоў на тую кропку, таму што я праязджаў міма дагэтуль. І ён так, ну, ён з базы прыйшоў такі, блин, я, мне падаецца, бачыў какойсьці тут. Ён прыехаў праверыць, і ў выніку я ў яго просто назад, як такі грыфер просто, прыцягнуў яго ўвагу, праехаў назад і забраў яго груз. То бок можна праехаць па варожай тэрыторыі, забіраць іх грузы, так? Ультыматыўна. І там яшчэ, падаецца, на машыне ёсць аўтаматычны турэль. То, па сутнасці, я магу просто катацца па базе ворага і расстрэльваць. Я не ведаю, там правая тут штука, яна, па-моему, аўтаматычная якраз таки турэль. І ты просто катаешься па базе ворага, збіраеш усё і адстрэльваеш іх аўтаматычна. Табе не патрэбна нічога, адзіна яны могуць вырубаць машыну. Ну і ім гэта не вельмі складана, калі шчыра. Гэта не той геймплей, які я жадаў бы рабіць, я бы ўсё роўно буду рабіць стэлс, таму што мне падабаецца стэлс. Але гэта дакладна эфектыўна. Паглядзіце, колькі я даставіў. Жесть. Травматычны набой у турэлі. І шчыра не ведаю нават, што ў турэлі. Там нейкія набоі ёсць дакладна. Thanks so much for stopping by. You take care of yourself now. Так. Мне падаецца, там па дарозе мы нешта для Вестфорд Нота падабралі. Я вось думаю. Можа быць, мне... Ну так, я магу, в прынцыпе, даехаць і па дарозе і ў Вестфорд Нот. Чаму бы не?
А то мы пакуль не ведаем, дзе тут краматорый. Ёсць краматорый дакладна у Вестфортноце. У іх там свой нейкі, там, по-моему, нават опцыя такая, если узгадваецца. Ось там злева застаўся груз для Вестфортнота, але я з дарогі з'язджаць не жадаю. О, это вось ён усё яшчэ тут ляжыць. Як так здарылася? Гэта... У мяне проста ёсць... Я трошкі ўзгадываю, по-мойму, там ад мяне ухіляўся нейкі адзін чалавек. Можа, гэта я яго збіў? Выпадкова. Пакуль на машыне ехаў. Не можа быць. Бухта. Заязджаеце ў Вестфортнот ці не? Давайте заедем уже. Может быть, я нечто подобрал по дороге, але маловероятно. Ну, до речі, Ост, я позбягаю, короче, слухати Оста гульник, яку я ще не пройшов. Бо час від часу я спойлери хапаю з назваў песень. І вони літерально просто розказують, що буде. І я такий, ну, чмурить, блін. Так, реально мені тут нічого нема. Ось, тому я єдине, що я зробив з Death Stranding 2, я послухав Woodkida. Тому що, ну, почав знову слухати Woodkida, бо давно не слухав, насамрэч. Ось, неяк, по сутності, мені... Чел, осторожно, блин, не стойте на дороге. Гэта самае, нагадаў мне Woodkid... Ну, Death Stranding нагадаў пра існаванне Woodkida, і я яго праслухаваў. І у іх ёсць літаральна трэкі для Death Stranding 2, але ёсць крутыя трэкі, якія тут таксама карыстаюцца, якія ў іх проста іх трэкі. Ось. Для сябе, напрыклад, адкрыў не было такога трэка, калі я ў апошні раз слухаў Woodkida, я не ведаю, якога года яна. Minus 61. Вельмі клёвая песня. Мне спадабалася. Дарэчы, можна і ўключыць, я кажу вам пра песню. Навошта, калі яна ёсць у гульне, яна з яе пачынаецца ўвогуле сам Death Stranding. Так, а можна... Так, ты... А можна неяк... Як гэта працуе? Я магу ў плейліст неяк перайсці? А, вось, L3. А, не тое. А я могу? Вось гэта. Лена, можна яе ось прайграць? Просто я не бачу кнопкі, типу, прайграй мне гэтую песню. Так, давай... Просто яна і рандом стаіць, так? І мне ж не выпадзе яна, калі я пажадаю. Я бы хацеў просто яе браць у правым спісе. О, вось яна. Во, цудоўна. Ось, не, звычайна спойлеры я ловлю не ад гэтых самых, не ад тэкста песні, а ад назвы. Там, по типу, сядзіш і такі гуляеш, і такі, вау, які файны персонаж. Дай-ка я саундтрэк паслухаю. А ў саундтрэке напісана «Смерць гэтага персонажа». Я такі, а чаму Ренна?
Дзякуй вялікі гульня, дзякуй вялікі саундтрек. Саундтрек так і называецца, блин, смерць гэтага персонажа. Так, гэта ўсё загружана? Тое, што я прапусціў папярэдні раз. Ну, я не ведаю, як у Дэстрэндінгу з гэтым, але я ў выніку... Дарэчы, мы туды з'ездзім, усё роўна там забяром гэты груз. Але бывае такое. Я сабе лавіў, і ў выніку... Кожны раз, калі я пра гэта пачынаю слухаць саундтрэкі гульнявы, да таго, як я прайшоў гульню, мне нагадвае, чаму я пераставаў іх слухаць. Мне такі саундтрэк такі, так, вось за гэтага ты перастаў іх слухаць. Пачакай, пакуль гульню пройдзеш, потым слухай саундтрэкі. Просто для мяне гэта падстава такая, ну, каб называць так трек. Асабіста, калі гульня, ну, цяжка сюжэтная такая. Вось. Увогуле, ну, для мяне просто як бы спойлерам з'яўляецца нават, ну, я як бы не так, каб я лічу, так, это прям супер спойлерам і ўсё каб здана гэтым можна закідваць гульню. Не так, але просто, напрыклад, у вас ёсць імя персонажа, якога вы нават не ведаеце ў гульне, якім вы яшчэ не пазнаёміліся. І любое меркаванне аб гэтым персонажа я бы хацеў мець так, як аўтары яго даюць як бы ў самой гульне, то бок самага пачатку. Так. То бок, напрыклад, калі яны бываюць такое, што, напрыклад, персонажа прадстаўляюць як добрага чала, а потым ён злодзеем апынуўся. Па-першае, я не ведаю гэтага персонажа, так? А по-другое, ты читаешь вось такія вось, ну, як назвы песні, і у назвы песні, напрыклад, яго здрада, ну, по типу здрада такого-то персонажа. Я яшчэ персонажам-то не пазнаёміўся. Якая нахрен здрада? Так, чакайце-ка, мне ніжэй патрэбна. Таму што мне да папугаў яшчэ прывесці груз патрэбна. Ось, і ты такі, здрада гэтага персонажа, і ты такі... І што, я, то бок, я ўжо, у прынцыпе, яшчэ не пазнаёміўся з персонажам, я ўжо чакаю ад яго здраду, я такі, чмурэнна. Мне ж не выйти з галавы гэта, я ўжо не выкіну гэтую інфармацыю. Куды я? Што я гэта зраблю? Я жадаў бы пабачыць, як гэта вось аўтары задумвалі. Оп, хто гэта там трыцыкл пакінуў? Я не могу. Так что так, саундтреки я позбегаю. Просто покуль не пройдут. А ё-моё, что я там собрал? Я тут груз собрал некий. А, гэта лесвіца ад персонажа. Аўтаматычны знак спрацаваў. Блин, трэба разабраць гэты знак. Бо ён перашкаджае больш. Аўтаматычныя знакі, карацей, запыты на дапамогу гэты лута. Я тут працавала, не слышала пачатак дыялогу в Clair Obscura. Не. Гэта агульна просто пра саундтрекі гульняў. У Clair Obscura, по-моему, таксама ёсць пара спойлераў у саундтрекі, але там 50 плюс трекаў у плейлісце. Я яго таксама слухаў толькі пасля таго, як я прайшоў ужо гульню. Ось, але там, по-моему, штосьці ёсць блізкае да спойлера. Так, лайки ўсе забіраем сабе. Нарэшце, тут Hades 2 нарэшце паўнавартасна рэлізіцца. Паглядзіце, нават калі вам усім пофіг абсалютна... Опа, чакайце-ка. Якая штука. А можна яе адразу падвесіць? Я жадаю, каб мне цэлы вораг іх вясеў. This is a special accessory in the shape of an electrobiote. You'll find it increases your battery capacity a little bit when clipped to your backpack. A teensy little bit, that is. I tell you how it works, but I honestly don't know.
Still, sometimes a small boost can make a big difference. We'll keep looking for other ways to help you out. У Клэр шмат спойлераў пра ЗОСТ. Я скажу, што іх нармальна, ну, па тыпу, там яшчэ плюс-мінус нармальна, але калі ты ведаеш французскую, там дакладна спойлеры. Прям нормально так. Ось. Але агулам пра саундтрекі, ну, карацей, гаворка была агулам пра саундтрекі, тое, што ёсць такая штука, што ты збіраешся забіраць грузы, не? Літаральна тут ляжыць. Я доставляю ежу папугам. Падаецца, апошнюю частку прыйдзецца просто так ісці. Так. Папугі. Для вас спецыяльная дастава. Так. Вось вы, і ўсё падаецца. Не, давай, забірай. Это ўсё ідзе мне ў заплечнік. Вось, але агулам ішла гаворка пра то, што, ну, тыпу, пайшла гаворка пра осты і вось пра вот кіт, клёвыя трэкі, і вось у выніку згадаў тое, што, блин, я пазбегаю слухаць осты да таго, як я прайду гульню, таму што я спойлеры чапляю рэгулярна. Вось, адзінае выключэнне, я проста вудкіт сабе ўключыў на фон таксама, калі працаваў. Вудкіт цудоўна працуе пад працу. Адзінае, што трэкі, ну, некаторыя тэксты вельмі сумныя. Ну, яно неяк мяне пераключае ў нейкі такі меланхалічны стан трошкі. Ну, ўж залежыць ад трэка. Папугі лайкнулі? Зараз паглядзім. Вы паглядзіце. А іх усё больш становіцца, іх дакладна больш становіцца. Во, бачыце? Мы нават 5-й ўзровень дабраліся да 5-й зоркі. Ну, пакуль не запоўнілі яе, 4 запоўнена. А неча весяліцца на працы. Ну, патрэбна сур'ёзным тварам сядзець. А то шо вы тут расслабіліся? Працу трэба працаваць. О, папугі не шматслоўныя. Вось, трек, напрыклад, вось гэты Minus 61, які я запусціў, там праігрываў дагэтуль. У яго такі... Ну, ён не толькі дэпрэсіўна-чалавечы, ён агульна такі... Я не... Просто складана, я не жадаю вам расказваць гэты тэкст, таму што лепей, чым сама песня, мне падаецца, тэкстам не распавядзе, але ён агульна пра сусвет. Хоць і з кропкі гледжання чалавека, і такое, ну, скажем так, падымае агульныя тэмы. Выязджай. Вяртаемся на дарогу і едем. Я один час працавала ці пад Рамштайн, ці пад Вагнера, бо ні халеры не разумею нямецкую. Мне перашкаджае, калі ўвогуле на любой мове... Ну, карацей, у мяне ёсць розныя этапы паглыблення ў працу. Вось. Калі я менш за ўсё... Ну, па тыпу, калі праца спакойна робіцца без, ну, нейкай канцэнтрацыі, то спакойна можна... Амаль аўтаматычная праца. То я магу спакойна і серыяльчык на фон паставіць. І серыяльчыка як бы не вельмі супер цікавы нейкі, а ну такі фонавы нейкі. Ён ставіцца на фон, альбо стрым ставлю на фон. Вось таксама варыянт. І як бы пад працу, як бы яно там на фоне нешта балбоча. Я пры гэтым, ну, яшчэ паспяваю плюс-мінус сачыць, што адбываецца, і праца робіцца. Як бы ўсё ў парадку, усе ў плюсе. Вось.
Але далей ідуць наступны этап. Гэта, ну, калі патрабую хоць, ну, трошкі сканцэнтравацца, я ставлю музычку. Ось, музычка можа быць любая, рэальна абсалютна. Я вельмі доўга пад цяжкі метал тыпу Рамштайн, ну, пад што-нибудь пацяжалей па тыпу Рамштайна. Рамштайна, вот, можна сказаць, лёгкая штука. Ось, ну, карцей хапае, там, Cradle of Filth, напрыклад. Ось, пад што-небудзь такое слухаў, але агульна музыка нейкая. Вось, слухаеш музыку, потым ідзе наступны этап, калі трэба сканцэнтравацца больш, музыка без слоў, то бок амбіент нейкі, лоу-фай, напрыклад. Просто штосьці, што не дае словаў, таму што словы перашкаджаюць, яны трохі забіраюць увагі, пазбавіцца ад іх. І ну і апошняе, гэта выключыць усё, поўная цішыня і поўная канцэнтрацыя. Гэта максімальная канцэнтрацыя, гэта выключаецца ўсё, любая штука, якая можа проста хоць трохі забіраць увагі. Залежыць ад таго, якая сітуацыя, вядома. Ідэальна без музыкі, але ў кабінеце не адна, і часам, каб засяродзіць, трэба заглушыць калег. Калі калегі размаўляюць, асабіста калі ў іх якраз такі ненапружаная праца, і яны сядзяць і балбочуць нешта, каб я, прям на нервах. Таму што я прызвычаюся прыслухвацца да таго, што кажуць людзі. Ну, тыпу, нехта штосьці пачынае казаць, я прыслухаюся. Ось, ну, тыпу, гэта можа быць нешта важнае, што для мяне. І ў выніку, калі гэта не па тэме, не тое, што мне патрэбна, гэта раздражняе мяне просто жесть. Я зараз дома працую, таму такой праблемы ўвогуле няма, нават і блізка. Але так, ну, музыка патрэбна, каб не чуць іншыя гукі. Я вось для гэтага я ўключаў раней. На одной фирме был великий кабинет, и с нами сидели снабженцы, вось дзе капцы. Самая жесть, реально люди, якія самае жорсткае яшчэ было ў мяне у адным кабінеце, карацей, ну там ненадоўга было, але я зразумеў, што я так працаваць просто не магу вельмі хутка. Карацей, людзі літаральна, ну не як кол-цэнтр, але людзі часта на созвонах. Літаральна кожныя там 5-10 хвілін чалавек на сваім працоўным месцы на созвоне, і такіх чалавек 10 штук. Працаваць, ну, у кол-цэнтры, па сутнасці, працаваць нешта, што патрабуе канцэнтрацыі ў кол-цэнтры, гэта жесть, я вам скажу. Так, нам дарога, яна пабудавалася, я віншую нас. У нас ёсць кавалак дарогі, і, дарэчы, ён ўсё ж такі не хапае кавалка нейкага, трэба знайсці яго. Але ў нас ёсць груз для прытулка, таму мы ў прытулак пад'едзем. Вось, працую пад Twitch. Ну так, то бок Twitch гэта для мяне аптымальны варыянт, залежнасці, дарэчы, ад стрымера. Таму што я звычайна люблю, каб то, што я гляджу там дзесьці, яно было, ну, павольнае такое нейкае, расслабленае. Таму што калі занадта шмат чаго, ведаеце, ёсць такія стрымеры, гэта не па тыпу дрэнныя стрымеры, я просто кажу, што мне пад гэта незручна працаваць. Гэта калі, ну, глосна і нешта актыўна крычыць. Вось гэта я такі, не, калі ласка, штосьці паспакайней. О, мы прыехалі нават. Проехал. Размаўляюць гэта яшчэ нічога, у мяне просто мозг закіпаў, калі калега вырашыла, што сядзець у цішыні, ёй сумна, і 100% часу пачала круціць нейкую папсу з радыё. Гэта ж жесть. Ну, гэта ж не. Гэта літаральна чалавеку трэба тлумачыць, ты перашкаджаеш усім проста ў пакоі. Тыпу просто, ну, камон. Не, бывае, я не ведаю. Можа быць, залежыць ад калектыва. О, яны астатнія размаўляюць. Яны просто ў траіх там стаяць, а она адна заўсёды казала, і вось раптоўна гэты чел пачаў размаўляць. Ну там мікра просто дастава да іх атрымалася. Дарэчы, я заязджаў, трэба было глядзець, можа быць, я нешта па дарозе магу забраць яшчэ. Можа быць, мне штосьці можна даставіць. And all that. Till next time. Order completed. Well done.
Мне падаецца, чалавеку там навушнікі падарыць чалавеку не дапаможа, таму што чалавек жадаў, каб яго астатнія чулі. О, у нас, блин, тут ёсць яшчэ груз для папугаў, але я не. Гэта не варыянт. Так, можа быць яшчэ грузы. Гэта тую абсерваторыю ў іншым баку зусім. Да музыкі. Мы туды не едзем, туды мы не едзем. Да папугаў яшчэ. Не, гэта ўсё нам не па дарозе. Вспомнила Вітарыс, у мяне вельмі таксічнае асяроддзе на працы. Але ты працуеш з дому, і малюнак катошка, да? Ну, так. Не, ну, залежыць ад ката ж. Мае каты толькі падчас, калі пакарміць патрэбна, да мяне падыходзяць, там не перашкаджаюць ніяк. Не, бывае тусяць, але звычайна гэта, ну, спяць проста ў гэты час. Таму што ў гэты момант у хаце ціха. Ось, пакуль праца ідзе. Вяртаемся на дарогу. У нас ёсць груза, але не ўпэўнены, што наступны кавалак дарогі я пабудую, таму што ён можа патрабаваць велічэзную проста колькасць рэсурсаў. Я спадзяваўся, што не будзе гэтага кавалку. Ну, новага яшчэ. Ну да ладно, праязджаем па... Ну, трэба знайсці хаця бы гэтую кропку, як мінімум, і закінуць яе тое, што можам. Так. А дзе кропка? А, вось яна, схавалася. Так, мне груза не хопіць. Мне няма столькі рэсурсаў з сабою. Металы. Усю кераміку аддаем. І нават гэтага не хапае. Нават я ні водны рэсурс не закрыў. А я забраў усё, што было у гэтым самым. Яшчэ 630 металаў і 260 керамікі. Ёсць здесь паблізу магчымасць здабыць яшчэ столькі? Тут няма. Можа тут? 440, 514. Калі я з некалькіх кропак збяру, то можа быць. Можа быць, з'ездзіць. Я проста вельмі жадаю ўжо закрыць гэтае пытанне з дарогай і ўсё. А, у даліне сабралося даволі нармальна. Давайте у даліну з'ездзім. Заберем адтуль металы і кераміку. Бо гэта літаральна, мы ездзім па дарозе просто туды-сюды, і гэта вельмі лёгка. Так, жывёлка, коляска, не кідайся пад машыну. Так, вялікі. Дарога не там. Калі яна сходзіла з кабінета, я выключаў радыё. Ведаеце што? Яна лаялася, што я гэта раблю. Навушнікі тут не дапамогуць. Тут патрэбна было нейкае радыкальнае хірургічнае ўмяшанне, каб такое выправіць. Калі што, гэта быў кабінет на двух. Блін, ну гэта праблема чалавека. Ну тут трэба я не ведаю. Трэба размаўляць, патлумачыць, таму што, ну так. Але я так разумею, калі яна лаялася проста на тое, што ты выключыў, пакуль яе не было ў кабінеце. Ну, гэта я не ведаю. Інтэрвенцыя, карацей. Патрэбна сабраць калег, патлумачыць ім сітуацыю і, карацей, інтэрвенцыю зрабіць, сабрацца усім офісам і тлумачыць чалавеку, што калі ласка, блін, нахрен вырубі радыё сваё. Выратуй чалавека. Я адзін, просто рэальна, гэта... Ведаеце, гэта не такая вялікая праблема, калі гэта, ну, калі б я быў умысна, мне там было 20-25, то я бы такі, да і пофіг. Вось. Але у доўгую, ну, працу гэта ўсё ж такі не па тыпу спрынт, так, гэта марафон, гэта надоўга, і любая
любы дыскамфорт у доўгую ён накапліваецца. І таму да такіх рэчаў трэба пазбаўляцца, бо гэта праблемай становіцца ў доўгую. У мяне былі падобныя сітуацыі, але там было больш народу і ўдалося прымусіць выключыць. Ну так, ціск агульны ён дапамагае. Ну, тыпу, рэдка, калі ўжо чалавеку будзе пофіг абсалютна нават на меркаванне па тыпу, калі яму 5-10 чалавек это скажуць, збяруцца ў пакоі такія вырубай. Просто сацыяльны ціск. Сацыяльны ціск вельмі моцная штука. Так, адсюль мы забіраем гэта самыя рэсурсы. Просто ўсё выгребаем, што ёсць, і на той кавалак дарогі адправім. Ці неяк задушыць у самым пачатку, паабяцала тады ўключаць оперу. Угу. Ой, не тое. Можна павітацца? Я магу лайкаў? А, я магу накидаць лайкаў. Ну, задушыць ідэю пачатку, гэта добра, але зноў жа, гэта залежыць ад сітуацыі. Ну, і не заўсёды і атрымаецца ў пачатку. Да, неяк прыпыніць. Але гэта таксама працуем. На жаль, не заўсёды, ну, час ад часу ты такі думаеш, ну, гэта часова, а потым яно стала перманентным. І потым, ну, ужо не пазбавіцца ад гэтага ніяк. Радуюся, што мне заўсёды былі адэкватныя калегі. Мне неяк пашчасціла таксама. Ну, мне шчыра з працоўнымі месцамі, я думаю, у гэтым сэнсе пашчасціла вельмі лёгка. Ну, мне прыходзілася працаваць неадэкватамі, але яны ў асноўным былі не са мной у кабінеце хаця бы. Там і была трохі вышэй па статусу. А, ну, блін, гэта так тады дапамагае. Ось, але гэта, па сутнасці, гэта сацыяльны ціск. Проста ў гэтым дапамагае, як бы, пазіцыя. Ось. Так, гэта тут дастаўкі такія сабе. Можа быць, тут нешта забраць можна па дарозе. Гэта вельмі далёка нам па дарозе ехаць. Назад яшчэ пры гэтым. Не, мы гэта не павязем. Не, мы просто забираем ресурсы. Так, забрать ресурсы, забираем усе металлы. Зноў. Мы реально обчистим просто ўсё, што тут ёсць. Пры гэтым металла мы забяром реально вось прям зноў до самага конца. Вось так. Амаль полностью вычищаем. Там літаральна мізер пакідаем. Так, кераміку таксама нам патрэбна усю. Таму што яно реально ўсё спатрэбіцца. Так, забралі. Вы ўсё ідзеш у машыну мне. Так, адправілася. Ну, я скажу, працаваць з дому мне прасцей было. Ну, я не ведаю, мне дома працаваць трошки прасцей. Мінус, спачатку я лічыў гэта як гіганцкі плюс. Ну, карацей, гэта адначасова і гіганцкі плюс, і, скажем так, ёсць недахопы. А таго, што... Зараз як гэта тлумачыць, з якога боку. Тое, што я не езжу на працу, а працую з дому, дазваляе мне, напрыклад, ладзіць стрымы. Гэта вызваліла 2 гадзіны жыцця ў дзень. Это гіганцкая колькасць часу, насамрэч, калі падумаць. Вось. А з улікам таго, што, ну, на працу прыязджаеш яшчэ пакуль раскладзешся, ну, то бок не толькі транспарт жа, а, ну, па тыпу твоё месца, там, раскласціся, там, нешта яшчэ зрабіць. Ось, гарбаты папіць. Ну, вось, пакуль ты гэта ўсё робіш, ты як бы пачынаеш толькі працу, пакуль скончваеш яе, таксама пачынаецца гэты працэс. У выніку губляецца, ну, 2 гадзіны, час ад часу нават больш.
І ў выніку гэтыя 2 гадзіны яны як бы вольныя гэтыя 2 гадзіны дазваляюць мне ладзіць стрымы. Гэта цудоўна, ну, на мой погляд, таму што без калі я пачну ездзіць у офіс, гэта ну, я просто не буду паспяваць працу. Просто немагчыма. Але з мінуса гэта ты не ездзіш у офіс. А ездзіць гэта не толькі, ну, тыпу, ехаць, з таго, што я гэтым самым просто транспартам карыстаюся, там, аўтобусамі і іншым, я не вадзіцель. Вось, і, дарэчы, ну так, я не вадзіцель, так што ў гульнях, калі вы думаеце, што я неправільна ваджу нешта, я неправільна, я не кіроўца. Вы можете за гэта заўважыць. Вось, і я неяк, ну, стаў менш хадзіць. Раней я спакойна выходжваў дыстанцыю сваю 8 тысяч крокаў рэкамендаваная, нават больш было. Вось, яны лёгка выходзіліся, таму што пакуль я датупваў там 10-15 хвілін да метро, ну вось гэта ўсё, ну гэта ў Мінску яшчэ было. Пакуль да працы дайду, у выніку як бы спакойна ты находзіш як бы і нейкая фізічная нагрузка. Зараз я просто сяджу дома, і гэтыя 2 гадзіны, якія бы ў мяне ўходзілі на тое, каб хадзіць, яны нікуды не ідуць. Ось, і гэта не вельмі добра, я скажу. І ў выніку мне па сутнасці патрэбна, каб гэта кампенсаваць, мне патрэбна ісці у мацоўню, ну, не, дарэчы, ну, з дарожкай, тое, што абмяркоўвалі яшчэ, там, дарожка можа выправіць, як бы, сітуацыю. Таму што я падчас працы магу гэта рабіць. Але ў мяне, як бы, просто час, ну, калі так пра мацоўню казаць, так, у якой даўно ўжо не быў, то яна бы, як бы, ўсё выправілася, толькі гэта час, а час ужо заняты, як бы, стрымамі, і пытанне, што з гэтым рабіць. Інджик выносіць... Так, я пропусціў паведамленняў. У выніку я просто сказаў начальству, што так далей працаваць не магу, ці яны нешта вырашаюць, ці да пабачэння. Я літаральна вар'яцеў, і канфлікты былі кожны раз. У выніку знайшлі рашэнне. Мы працавалі ў некалькіх кабінетах, і яе пераселілі ў больш вялікі чалавек, і там яна трасца музыку чамусьці не слухала. Ну вось, дзіўна, так? Сацыяльны, я кажу, сацыяльны ціск. Ну, калі б ёй просто нават, ну, з вялікага кабінета ёй дамовіўся з іншымі людзьмі і патлумачыць чалавеку, то, можа быць, яна зразумела. Ну, па сутнасці, раздзяліць вас было рашэннем. І тое, што на яе сацыяльны ціск аказвае шмат людзей, гэта прям дапамагае, карацей, вырашае праблему. Так, дарогу мы пабудавалі, я нас віншую. Мы спалучылі дарогу, яна вядзе літаральна праз... Праз усе лакацыі, якія мы выкарыстоўваем зараз. Таму мы лёгка можам падарожнічаць, ну, і манарэйкай, і адначасова па дарозе. Пры гэтым у нас яшчэ ёсць развілкі, куды можна пад'ехаць, кайфовенька атрымаецца. Ось, мы толькі праязджаем над варожай тэрыторыяй кожны раз тут. Так, Інджик выносіць з хат ежу, а сам усе рэсурсы. Так. Просто прыходзіш і ўсё забіраеш. Мне на выдаленцы падабалася, я высыпалася, але я зусім перастала кантактаваць з людзьмі. Ну, вось так сам. Не, ну, мне неяк кантакты з людзьмі, ну, не вельмі знізілася. У мяне просто па працы даволі часта прыходзіць размаўляць. Што гэта там? Гэта металы? Кераміка? Не, гэта запад на дапамогу. Не? Ну і ладно. Выходзіла ў краму і... людзі. Ну вось, дарэчы, крама мяне зараз напружвае. Мне тут... Ну, карацей, вялікія крамы, яны напружваюць. Я скажу, з таго, што я сяджу дома, то зараз, калі я прыходжу ў вялікую краму, там, на закупы нейкія, то яна мяне просто... У мяне перагруз, ну, сэнсорны. Я не ведаю. Калі у вас гэтага не было, вы нават хутчэй за ўсё не зразумееце, пра што я. Але гэта перагруз усяго. Ну, то бок ты ўспрымаеш неяк... Занадта шмат святла, занадта шмат людзей, занадта шмат гукаў, занадта шмат мелкіх аб'ектаў. Усяго шмат. Мозг просто неяк перагружаецца. Гэта напружвае. Мне... Ну, не только млосна прям становілася, але раздражнёна і хацелася уткнуцца, ведаеце, ў тэлефон просто. Ну, таму што ў тэлефоне неяк менш рэчаў адбываецца адначасова. Ось.
Бо занадто, просто занадто становиться усього. Приїхати каву попити, потім одразу обід, потім знову попити каву з колегами, потім міти. Ну ось, до речі, на праці, ну, на офісі, мені подається, працював... Ні, працював я прикладно стільки ж. Ось, ну, я працював прикладно стільки ж, скільки і вдома. Але я докладно веду людей, які є на праці. Я не ведаю, кілька перекурів можна робити. Типу, коли я приїжджаю на працю, я працюю від початку до кінця, ну і типу прям рідко на щось перепиняюся, то некоторые на своєму працовному місці рідко бувають. Хоча праця у нас, по сутності, одна і та ж. Зато я не накурився, або десь я ще каву п'ють. Жесть. Ну, для мене це було дивно. Зараз я розумію, що люди правильно робили, насамперед. Праця нікуди не збіжить. Але тоді для мене подавалося, коли ви, блін, люди працюєте вовремя, коли ви поспіваєте ваші проекти. І я думаю, купити міні-дорожку, каб стоячи працювати і йти одночасово. Ось гэта так само такое рашэнне, нават планаваў у гэтым месяцы прям набыць. Але зараз я думаю, у мяне просто прям кожны месяц зараз нейкія пакупкі, якія не зусім запланаваныя, і яны, ну, даволі нармальна так грошы забіраюць. Вось, і так напрацягваецца ўжо 3-4 месяцы, таму як бы хочацца хоць один месяц неяк, ну, каб грошы накапіліся. Просто пакупкі, ну, неяк зусім не. Я думаю, адкладзецца гэта дорожка на наступны месяц. Даць гэтаму месяцу гэта адпачыць, скажем. Степлер? Степер. У мяне степлер, я такі думаю, што? Лучше як пагрозу, так, згодны. Атрымліваецца ісці працаваць адначасова. Ну, я бы на степере, можа быць, не, степер хутчэй не. Не маё. Мне дорожка падабаецца больш. Вось у мяне гэтак жа было. Як зноўку пачала хадзіць у офіс, то трохі выправілася. Але я ўсё роўна не люблю шмат народу, стамляюся. Ну, вось у выніку такі, як бы... трохі не только конфликт, а вось хочацца неяк баланса. Вось гэта можа быць карысна. Ён даў мне на заплечнік начапіць карацей гэты самы кішэньку, ну не кішэньку гэтую, пауч. Карацей мяшочак для... туды можна пакеты з крывёю пакласці. Калі бойка ідзе, пакеты з крывёю карыстаюцца вельмі актыўна, але яны забіраюць месца на спіне. Я вось нават не ведаю, можа быць, мне і не патрэбна, таму што і так нармальна неяк атрымліваецца без праблемаў. Я думаю, мне не патрэбна гэта. Ну, карацей, так, я думаю, што дорожка маё рашэнне, і гэта рэальны гучыць план. Таму што дакладна фізічнай нагрузкі не хапае. Гэта дакладна проста 100%. І гэта цягнецца ўжо занадта доўга. Consider using it if you're not going to be able to avoid combat on your route. Or just try it out for the extra peace of mind. Best of luck to you out there. Мяшочак я гэта браць не буду, хутчэй, таму што мне падаецца, ён занадта шмат месца займае. Ну, ззаду. Давайте праверым, колькі ён месца займае, каб я дакладна ведаў мае магчымасці. Так, зрабіць... Не, дзе там? Кастомізацыя бэкпэка. Зрабіць новы. О, аксесуары, вось. Прычапіць электрабіота. Ну і больше у мяне ніякіх аксесуараў няма. Так. Колькі ён займае? Не, нейкі гіганцкі просто. Не, я такое не буду рабіць. Можна яго разабраць? Вось, разабраць. Нейкі занадта гіганцкі. Ён просто занадта шмат месца займае, не буду браць. Так, Ралев, можна закинуть балу, каб ты Dark Souls на Dance Dance Revolution праходзіў. Альбо ўсе гульні. Я бы хутчэй сказаў не, таму што... Ну, ладно, глядзіце, як бы...
можа быць неблагая ідэя, толькі мне патрэбна гэта па тыпу ўзровень з 3 котлеткамі. Таму што мне патрэбна і камеры ўсталяваць, каб вы бачылі, што я сапраўды як бы карыстаюся гэтым самым Dance Revolution. Потым яшчэ набыць гэтую штуку, я не ведаю, колькі яна каштуе. Наладзіць, каб яна працавала, але мне падаецца, ўжо ёсць нават зручныя штукі, каб гэта наладзіць усё. Ну, то бок, даступнае ўсім. Вось. А так бы я не адмовіўся. Цікавы чэлендж. Просто што Dance Revolution я трошки яго пабойваюся ў сэнсе таго, што колькі ён там каштаваць-то будзе. На Mountain Blade 2 Bannerlord адпраўляецца 1000. Дзякую вялікі. Нам застаўся апошні кавалак дарогі, і мы пойдзем па сюжэту. Я падумаў, што мы ўсё пабудавалі, але я зараз зразумеў, што застаўся маленечкі, які літаральна перад самым вузлом, да якога мы зараз едзем. Ён, дарэчы, не абавязкова, яго можна і прапусціць, бо там той кавалак дарогі, па сутнасці, нічога не закрывае. Ён карысны толькі тады. Так. А чаму мы не падбіраем? Ну-ка. Лянотны які, а? Вось, там літаральна ён не тое, каб прям неабходны, таму што мы па сутнасці там праязджаем толькі адну раку і ўсё. Там не нейкая супер незручная тэрыторыя. Дота скончылася. Гэта типа ву альбо уі, гэта вось гэтым. А ў сэнсе дота скончылася. Там International скончыўся. Я просто, ну, International не гляджу. А, так, International. Ну, я реально, я просто нават не сачу за ім, абсолютно. Так, керамікі мне ўсё роўна не хопіць, мне 570 яшчэ патрэбна. Эх. А груза мне ўсё роўна нейкая гіганцкая колькасць, бачыце? Я, ну, прыехаў і у машыне ўсё роўна накідана. Ось. Я просто, ну, я International, шчыра, я ніколі нават не глядзеў. Я не ведаю, якія каманды і чым вылучаюцца у доце. Ну, я гэтага просто не ведаю. Што мы ад чацвера рабілі? У чацвер мы гулялі. Мы, па сутнасці, у нас была на папярэдні тыдзень, чацвер-пятніца, такія класічныя квесты. Ну, як не класічныя квесты, у нас былі карацей квесты. І адзін квест Тіма Шафера з 2014 года, Broken Age. Адзін быў, ну і, дарэчы, што цікава, Broken Age і Broken Sword. Таму адна ў нас гэта гісторыя пра двух падлеткаў, якія жывуць, па сутнасці, ў розных сусветах, але і нават, падаецца, ніяк не звязаныя гісторыі. Ну, нейкая... Там як бы ёсць, пракідваецца адна фраза, якая спалучае сусветы, але толькі адна. І абодва сусветы адначасова нейкія простыя, але адбітыя наглуха проста. Ну, у сэнсе, у адным сусвеце гэта сусвет, у якім хлопчык жыве на касмічным карабле, на якім усё максімальная бяспека. Пластыкавы ножык — гэта супернебяспечная рэч на гэтым караблі. Ну, літаральна карабель сочыць за тым, каб хлопчык быў у поўным парадку, а ён ужо падлетак і яму сумна. Яго задзябло гэта ўсё, таму што ўсё такое дзіцячае. І ён быццам быў проста ў пастцы вось гэтага па тыпу штучнага інтэлекту гэтага карабля, вось такое адчуванне.
А другі падлетак гэта дзяўчына, якая жыве ў паселішчы і ў сусвеце, у якім усе лічаць абсалютна нармальна аддаваць дзяўчынак на паяданне пачвары гіганцкай, якая прылятае раз у год, там падаецца. І яна проста лётае гэтай пачварай і паядае прапанаваных дзяўчынак па колу па розных вёсках і паядае іх, і ўсе такія, у сэнсе ты не жадаеш быць пачварай. І ўсе вельмі сумуюць, што яны не пачвары не сталі. А яна спрабуе гэтага пазбегнуць. Таму што калісьці яны змагаліся супраць гэтай пачвары. Ну, вось, просто перасталі па нейкім гэтай самай нагодзе. У выніку, як бы ты такі глядзіш, яно такі прыемны візуальны стыль у яе. Яна прыемна зроблены квест. Вось. У яго што-небудзь. Там просто дадатковы квест яшчэ мы прывезлі. Можа быць, нешта карысна скажа. Не скажу. Вось. Я слухаю, што ён кажа. У выніку, вось гэты Broken Age, ён такі, ну, цікавенькі, карацей. Квест, пры гэтым ён зроблены даволі проста, ну, як бы, ты актыўна працоўваешся па сюжэце, і ў цябе абсурдныя сітуацыі нейкія адбываюцца. Пры гэтым ёсць Broken Sword, які, гэта якраз такі гульня ўжо 2001 года яна была. Не магу памыляцца, там, можа, 98-го нават. У рэмастары, якой мы ўжо гулялі, і мы прасунуліся далей па сюжэце, і там, каб не спойлерыць, ну, для тых, хто зараз у запісу просто глядзіць, і можа вам цікава Broken Sword, як серыя, і вы яшчэ не гулялі чамусьці, то мы, блин, як так без спойлеру сказаць, карацей, мы пайшлі ў асноўны, як бы, асноўны сюжэт пачаў, карацей, падавацца, як звязаны таямнічы ордэн тампліераў, вось гэта ўсё раскрываецца, тэма яшчэ глыбей, і мы, як бы, знайшлі першую кропку падказку і адправіліся ў наступную краіну, паехалі ў Сірыю у выніку, і таксама яна, як бы, жартаўлівы квест трохі, але пры гэтым, як бы, даволі, ну, ён, хутчэй, такі з нейкім ордэнам тампліераў, які нешта плануе. Там такі Assassin's Creed па сюжэце пачаўся. Просто жесть. Нам трэба знайсці быка? Та, па сутнасці, мы знайшлі быка ўжо. Просто мы не даехалі да яго. Нам патрэбна даехаць да яго. Гэта вы пра Broken Sword гаворка. Так. І мы не дабудуем жа гэты кавалак дарогі, правильно? Мне просто няма адкуль здабыць гэта яшчэ 500 керамікі. Таму я думаю, давайте мы тое, што мне ў заплечніку перапрацуем і пакінем тут. Груз, які застаўся, які мы з сабой сабралі па сутнасці. Westford Not шмат адпраўляецца ў нас. Ну, давайте вось гэта ўсё. Мы давяраем іншым людзям. Так. А я перапрацую тое, што мне заплечніку ў машыне. Дзе яно? Ремонтны спрей мне адзін не патрэбны, гэта лішняе. Метал адпраўляецца сюды жа. Усё. Это адпраўляецца сюды. І зараз будзем рабіць асноўны квест, пойдзем па яму. Што мне па арыштунку? У мяне лішні ПКК ёсць? Нет, 2 ПКК нормальны. Нормальны комплект. Так. Падаецца... Насамрэч, у нас нормально, калі нам не прыйдзецца змагацца, то у нас файны набор. Так, перад тым, як мы пойдзем, я адпраўлю Сэма адпачыць. Няхай адпачне. Зараз я зладжу невялічкі перапынак, літаральна на 2-3 хвілінкі, можна 5. І працягнем, возьмем галоўны сюжэтны квест. Трэба дапамагчы сябру гэтага залатога кулака. Можа быць, пасля гэтага нам трошкі раскажуць яшчэ больш пра Tomorrow. Вось, зараз вярнуся.
Так. Зараз будемо працягваць. Дарэчы, рэльеф, у мяне даволі шмат балаў на King's Quest. Як лічыш, мо варта іх пакінуць, іх пакуль што перакінуць на Broken Age? А калі ўжо скончым яго, тады і на наступную гульню пачну кідаць, каб не было так шмат гульняў і каб хаця б нешта змаглі скончыць. На тваё меркаванне, як лічыш, я не супраць перакідваць балы. Вось, гэта калі бы, ну, просто, ну так, я не супраць перакідаць балы. Ёсць выпадак, калі я, можа быць, вырашу, што не варта, але, ну, пакуль дазваляю без праблем. Якая штука толькі? Мне зараз не вельмі зручна перакідаць балы, бо я засяджу на канапе перад тэлевізарам, а мне патрэбна ісці да кампа і на кампе рабіць, і я не магу з табой камуніцыраваць у гэты момант. Вось, так што, ну, гэта магчыма. Давай, можа, зараз і зраблю. Давайте яшчэ трошкі хвіліначка, я адыду ад мікрафона, вы мяне чуць не будзеце, і зараз з баламі разбяруся. Вось сам нават вырашыў паляжаць увогуле. Вось не дачакаецца яна зараз. Вось, зараз перакіну балы і вярнуся да вас. Я пастаўлю зноў заглушку на перапынак. Так, вярнуўся. Перакінуў у выніку на Broken Age. Зараз я поўнасцю абнавіў вам спіс, па ідэі ўсё павінна быць на месцы. У мяне ідэя, як прымусіць рэлефа шпацыраваць. Кожныя 10 хвілін прасіць перакінуць балы з адной гульні на іншую. Блін, ну не, давайся без гэтага мы тады нічога не пройдзем. Можа быць, варта было бы, дарэчы, падчас стрымоў хадзіць таксама, але я тады стамлюся моцна і мне будзе мне за яшчэ адной рэччу прыйдзецца сачыць, пакуль я з вами размаўляю, пакуль я гуляю, пакуль сачу за сюжэтам. Яшчэ час ад часу патрэбна перакладаць яшчэ ўсё, што адбываецца. Гэта занадта розум мне ўвесь скрадзе. Wi-Fi памахаў ручкамі і знік. Дзякуй. У цябе знік? Альбо у мяне, у мяне ўсё падаецца ў парадку. Сам ідзея рэлефа. У прынцыпе, ой, блін, я націснуў выпадкова. У прынцыпе, неблагі такі шпацыр. Просто апошнім часам я на машыне катаюся. Стрым з бегавой дорожкі, ну.
Ну, я думаю, со Сэмом неблагая была бы ідэя. У ідэале, ведаеце, карацей, гульня падстрайваецца под той, як Сэм ходзіць. Типу, Сэм паскараецца, ну, дорожка паскараецца. Не гіганцкая, типу, калі ён бяжыць, каб я так же сама хутка бегаў. Просто супадала прыкладна. Вітаем, Казяреза. Пытанне толькі, ну, вядома, хутчэй за ўсё, ну, вядома, у мяне такое не атрымаецца зрабіць з PlayStation. Ну, як бы, толькі калі, каб аўтаматычна гэта ўсё працавала, бо ўсё ж такі шмат чаго патрэбна рабіць. Ось, ну, і так хапае, каб сачыць яшчэ за хуткасцю дарожкі, гэта будзе трошкі перадоз. Good morning, Sam. Я так тупала, калі ў першай Death груз несла і звалілася з дарогі. У сэнсе, ну, ты сам зваліўся. Я подумал, ты з дарожкі упала. Why don't you try freshening up with a shower? Здаецца, калі першы Death выйшаў, нехта рабіў кіраванне праз дарожку. Ну, кіраванне праз дарожку магчыма толькі на кампе. І ён выйшаў, і потым, ну, яшчэ ж... Я бы чакаў Death Stranding 2 на кампе 10 праз год зараз. Ну, можа быць, нават ужо менш. Шчыра, я вам скажу, я амаль 100% упэўнены, што 10 летом наступнага года нам абвесцяць дату выхада ПК-версіі. Вось такое маё меркаванне. Давайте ў душ за сама сходзім і пойдзем рабіць галоўны квест. Паспалі яшчэ паспем. Ну, так бы ў рэальным жыцці такія. Ну, тыпу, у прынцыпе, чаму бы не? Нікуды не спяшаемся. То бок літаральна трэба было хадзіць, каб Сэм ішоў. Ну, вось такое прыкладна было бы файна. Таму я пачну ездзіць на машыне толькі. Трэба будзе неяк паспець забыць стрымы? Ну... Усяго год у тебя на гэта ёсць. Clean as a whistle. Мы яшчэ праходзіць, я не ведаю, якая яна па памерах, але мне падаецца, мы у лепшым выпадку да 3 дабраліся. Вось, пачуванне. З тым, як вы бачыце, праходжу, дарогі будую, паўстрымы дарогу будую, паўстрымы буду місію рабіць адну. То мы можам так даволі доўга праходзіць. З іншага боку, дарогу я як бы падбудаваў, я ўжо зараз кампенсаваў нават тое, што мне, ну, раней не патрэбна было. Так што тут збалансавана. Я бы жадаў, можа быць, з машынай гэтай... Давайте паглядзім усё ж такі... А дзе гараж? Вось он. Так, я магу кастамізаваць яго. Не магу, таму што гэта не мая машына. Я просто баюся, што вось гэтая стралялка, яна рэальна забівае людзей. Калі яна рэальна забівае людзей, у мяне праблема. Вось, таму што я магу выпадкова... Ну, мне ж прыйдзецца з трупам потым разбірацца. Так потым будзе яшчэ некалькі цікавых галінак. Там потым будзе яшчэ некалькі цікавых галінак сайт-квестаў. Ну, паглядзім. Добра. Ратаванне. Гэта будзе трошкі перагрузам для нас. Не, нормально. А ў падарожжы... Дарэчы, у падарожжы мне не кажа, што хоць нешта мне перашкаджае. Не, ну зараз мне пакажа. Hey, Sam. Charlie here. This order is a hostage rescue operation. The target for extraction is this man. He was conducting a search in a mining region when communications abruptly ceased. He went there at the behest of the Dowser, who resides at the next facility you need to link up. Take heed that the mine in question is currently under the control of the armed survivalists. A faction whose members have no reservations about using lethal force and should be considered a serious threat. To make matters worse, some of them have been observed wearing armor as well as active skeletons. Such enemies will possess increased mobility and defensive capabilities. It would therefore be prudent to bring equipment to counter these advantages. There's no telling how much longer they'll keep the hostage alive. Moreover, saving him may help us to pursue future objectives in this region and beyond. Regardless, this is a matter of life and death for the Dowser's friend. Give your preparations all due consideration. He's counting on you, Sam.
Зараз Pacific Drive пачнецца. Я думаю, што гэтую місію мы будзем рабіць на нагах, просто пройдзем усё. У нас ёсць ну, гэта самая ваганетка, плюс, глядзіце, наша мэта выратаваць групоўка захапіла чалавека, так? У іх ёсць вязень. Як ён? Хостедж. Ну, карацей, так, яны схапілі чалавека. Гэтая групоўка, яны ўзброеныя, маюць экзоскелеты, і яны будуць біць на забойства. Яны не будуць просто на захоп нас браць. У выніку, для таго, каб выратаваць чалавека, ну, я так разумею, мне патрэбна гэта будзе зрабіць незаўважна. Мне ў ідэале падкрасціся да іх, выратаваць чалавека, выбрацца незаўважна. Ну, мне падаецца аптымальны варыянт. Можа быць, пачысціць базу, таксама было бы файна. І потым гэтага чалавека даставіць увогуле не назад, а вось сюды. Ну вось, да даузера чалавека. Хутчэй за ўсё, мне прыйдзецца пераходзіць праз гару, і праз гару я яшчэ буду разбірацца, як мне прайсці. Таму што варыянты я бачу вось тут, па склону можна неяк прайсці. Дастаткова, мне падаецца, ён ухіл будзе, каб пралезці праз яе, але гэта можа быць напружваючым. Так, добра, падрыхтоўка. Гэта ўсё не вельмі патрэбна. Нешта на незаўважнасці баявыя здольнасці можа быць. Давайте фільтрацыю вады няхай будзе. Альбо Timefall Generator, вось гэты. Няхай батарэйка ад Timefall перазараджаецца. Так, з-за таго, што гэта будзе баявая місія, і мне патрэбна выратаваць чалавека, трэба трошкі падрыхтаваць рыштунак. Пакетаў з крывёю 4 штукі, 2 лесвіцы. Мне прыйдзецца адтуль выбірацца, таму лесвіца будзе карысна. Баявы абутак нам не вельмі патрэбны, ён для удараў у асноўным. Стікіган, болаган. Добра. Варта было бы ўзяць, калі нешта пойдзе не так, сабе гэты сам пастраляць. Вінтоўку. Няхай будзе. Калі пойдзе нешта зусім не так, правильно? Гранаты у нас. Бітішная граната, якая, ну, прываблівае ўвагу, пужае людзей, так? Граната стэлсавая, якая дазволіць нам рабіць сабе сховішча, і прывабліваючая граната. Давайте вось гэтую яшчэ выбухоўку, якая вырубае людзей навокал. Яна можа быць карыснай. Вось гэта мы і пойдзем. Лесвіца у нас была. 2 штукі. Лесвіца спатрэбіцца нам хутчэй за ўсё для таго, каб потым ну, выбірацца адтуль. Нам жа прыйдзе альбо дабрацца нават да месца, я яшчэ не ўпэўнены наконт нашага шляху. Бачыце, якая справа? Тут ёсць як бы, ну, рака, ладно, халера з ёй з ракой, так? Рака мяне не вельмі цікавіць. Што гэта? Гэта нават дарога. Тут дарогу можна вельмі танна пабудаваць. Ладно, не, зараз дарогамі мы не будзем, а то я пераключуся на дарогі і ўсё, забудьце пра мяне. Вось, глядзіце, мне патрэбна трапіць у гэтую частку базы, так? І яна, бліжэй за ўсё, да, вось гэтага спуска. У ідэале мне прабрацца праз верхнюю частку, то бок замест таго, каб ісці праз галоўны ўваход, скажем так, дзе мяне могуць сустракаць, і там вузкае месца, альбо па дыяганалі скрозь усю базу лезці, мне прасцей абысці вось сюды па гэтай сцежцы і праз верхнюю частку базы спусціцца і забраць чалавека і выбрацца адтуль. Вось такі мой план. Ну, далей па сітуацыі, можа быць, я бяру іншы маршрут. Прыкладна такі план. Я скарыстаюся літаральна, мне ёсць перавозчык яшчэ. Я магу потым згрузіць, калі я нешта знайду. Я згружу перавозчык. Калі мне патрэбна будзе стэлс, у меня з сабой 2 ПКК. Я магу сабе і паштовую скрыню зрабіць. І яшчэ і вежу, каб разведаць тэрыторыю. Вазочак так будзе. Я праігнарую сваю машыну. Гэта нават не моя машына, але я праігнарую. Жадаю трошки пахадзіць нагамі. Трэба гэтыя крокі ў дзень зрабіць. Вось там. Блин, як прыгожа, а? Дайте-ка. Ой, не тое. Ой. Ось так.
Я могу наблизить. Не, наближення нема, подається. Не, повинно бути. Ось так. А ще на кшталт тут нема крематорію. Трупи можна утилізувати одразу на базах типу заходнього форта. Так, я побачив гэта, там була така опція. Так, але за усю гульню я ще нікого не забила, акрамя збитих жывёл, тому не верьте мне. Ну, я і не планую, насамрэч. Мне падабаецца дастрэльны тым, што не абавязкова забіваць. Мне, ў прынцыпе, стелс-экшены за гэта і падабаюцца. Я вельмі люблю праходзіць стелс-экшены, нікога не забівае, і ў ідэале, каб у мяне ніхто не заўважыў. То бок, нават вырубаць. Ну, спачатку я праходзіў так, каб мяне проста не заўважаў. Ну, я, типу, вырубаю людзей, але мяне ніхто не заўважае, так? А самы мой увогуле кайфовы варыянт гэта, калі ў гульне можна прайсці так, каб цябе ніхто не бачыў нават. То бок, ніхто не бачыў, ты нікога нават не вырубіў, проста заявіўся, зарабіў штуку і знік. Прыгожа, стыкс так? Ну, типу, у стыкса. У стыксе я не памятаю, дарэчы, я кагосьці вырубаў ці не? Падаецца, не... А, у стыксе ўвогуле выбара няма нелетальна забіваць, там няма такога выбару. Ты просто альбо забіваеш, альбо не забіваеш, і ўсё. Дарэчы, стыкс там шакаецца. Ведаеце што са стыксам, які фейл? З-за таго, што у мяне дрэнна наладжана была пошта моя, я прапусціў паведамленне аб тым, што мяне на ранні альфа-тэст, карацей, стыкса новага. У мяне было запрашэнне, я павінен быў выкарыстаць яго да пэўнай даты, але з-за таго, што я неправільна наладзіў пошту, яно ляжала ў мяне ў скрыні там з прамоцыямі, літаральна. Вось. Я просто прапусціў ліст, які быў супер важны. Я ў выніку не буду ўдзельнічаць у альфа-тэсце за гэтага. Я жадаў зрабіць і вам першы, як бы, гэта унікальны матэрыял, скажем так, для вас падрыхтаваць. Але літаральна за майго касяка з поштай я вось не ўдзельнічаю ў ім, карацей. Ужо позна. Я зарэгістраваўся, мне нават паведамленне потым прыйшло і сказала, пачакайце, хутка будзе. І вось гэта хутка будзе, яно апынулася ў скрыне, якую я не правяраю, таму што там прамоцыі літаральна адны і тыя ж. Ну, ось. А ў выніку там аказалася, я знайшоў з спазненнем на месяц патрэбную мне дату. Ну, не дату, патрэбную мне ліст. Вось там наперадзе бачна базу, але мой план вось простую гару прайсці да іх. О, падарожнічаюць. Can anybody hear me? I'm Sam. Да можеш павітацца з імі? Hey, mine's heavier. Keep on keeping on. Давай, лайки. Не, лайки яму давай. Мне не патрэбна гэта кровавая граната яго. Ладно, ты. Лайки. Не? Ладно, нахрен идите. Я лайками ждал поделиться. А я не, я тут оторвал снайперку с глушителем, и все, зараз усе базы зачищаются у максимально бяспечнай адлегласці. Толькі у варзонах пакутую. Я жадаю пастэлсіць, мне прям жаданне ёсць, таму я так і раблю. Я жадаю проникнуть на базу, забрать человека и зникнуть. Дарэчы, там ёсць... Почекайте-ка, хто? Груз куды? The Dosser? The Dowser. Хто такі Dowser? У мяне такі ёсць? А, гэта той, які раз такі, якому мы пойдзем хутка. Блин, ну я не жадаю зараз груз дадатковы браць сабе на спину. Не, я не буду браць дадатковы груз, нахрен гэта. Так, у нас будзе, па сутнасці, гэта сябар
Мы ратуем сябра Даузера. Даузер гэта вось чел якраз такі Даузер у сваю чаргу гэта сябра гэтага самага. О, як же ж іх ты чел? Залаты кулак, карацей, ад якога мы только што прыйшлі. Вось их база. Я там 14 чалавек адзначыў. І зараз пойду абхадзіць. Можа быць, я лесвіцай скарыстаюся, дарэчы, каб скараціць сабе пад'ём. Нам усё роўно прыйдзецца дачакацца ночы. Для таго, каб ўсё гэта рабіць. Так, мне падаецца, там лесіцай адной можна ўсё вырашыць. Усё, перайшлі за зону хіральнай сеці. Мінус плеер. Ну так, цудоўна, я тут нават, мне падаецца, прасцей будзе. Я не так далёка буду абыходзіць, як я планаваў з самага пачатку. І лесвіцы тут дакладна павінна хапіць. Так. Пум. Ось вона лесіца. Обышлі. А дзе наш чувак? Які? Вітаю, Метэйгорый. Вітаночки. Мы зараз абыходзім базу з іншага боку. База варожая. Яны будуць выкарыстоўваць летальную зброю. Мы ідзем туды, каб выратаваць чалавека. Гэта сябр сябра нашага. Сябра нашага нават. Каб вы разумелі, там сябравы інсепшн адбываецца. Метада такая, ратуем яго і нясем яго да сябра нашага сябра. Вось такая ідэя. І ён павінен быць дзесьці тут. І базу мы абышлі. Мы абышлі яе... Па ідэі, мы павінны абысці асноўную ўсю ахову гэтай базы. Прям усю ахову. Угу. Мне бы тут где-нибудь... Давайте отпочнем тут. Ну так, літаральна тут отпочнем. Які наш груз? Вось зараз мы за нашим грузом ідем. Наш груз буде чалавек, якого мы ратуем. Спим до ночи. Поставим базу, вежу поставим, дзякуючы якой мы полностью яшчэ раз пераправерым, што ўвогуле там адбываецца на гэтай базе. Вось, цудоўна, сонца пачынае садзіцца. Снайперка ёсць? Не, снайперкі няма. Я збіраюся гэта стелс-місіяй зрабіць. І снайперка ў мяне не бесшумная. Таму ўсё роўна не вельмі дапамагае. Так, ПКК. Вежа. Па-за межамі хіральнай сеці. Ага, вось такая вось пачвара. І паштовую скрыню я не магу пабудаваць, так? Так, блин. Я спадзяваўся. Ладно. А сябра нашага сябра. Наш сябра? Не факт. Вось там чалавек знаходзіцца. Па сутнасці,
Што, дарога прям праз гэты лагер ідзе? Вось жа. А дзе там, мне падаецца, яны на машыне яшчэ дзесьці катаюцца там, не? Я дзесьці машыну бачу, там іх шмат і вельмі хутка рухаюцца. Ці падалося. Бо калі так глядзець, бачыце? Вось там кропка. Па сутнасці я магу спусціцца ўніз, просто забраць чалавека і выбрацца адтуль. Я бы, можа, у заплечніка... Ну, блін, як бы... Я нават не ведаю. Оу, Сэм, цішэй. Давайте зараз тут лесвіцу яшчэ паставім. Просто для таго, каб пазбавіцца ад лішніх лесвіц. Чакайце, а я ўжо скарыстаўся. Мне адна была? Я падумаў, я некалькі ўзяў. Ладно. Якараў яшчэ 2 штукі засталося. Я бы, можа быць, зараз гэта адзін скарыстаў. Так, веровочка, веровочка, веровочка. Усё, веровка пайшла. Конечно, мы можем тут же и выбраться назад, калі мы пожадаем. Я бы, можа быць, пазбавіўся ад скрыні з вяроўкай, таму што яна просто займае месца у нас на спіне. Бомба, гэта ўсё не патрэбна. ПКК нам у выніку бескарысная. А дзе яна? А вось, не заўважыў. Кідаем тут. Давай скачок веры. Не-не-не, мы ж не асасін. Стелс-то стелсом, а асасін нехай адпачывае. Так, ну ўсё, бачыце, у нас менш нават у заплечніку будзе. Не настолькі заўважнымі будзем. Таму што па сутнасці, вось там той чел... А, там той чел нават не на вежы, ён там яшчэ далей. Ну, файна. Адзіная праблема вось гэты грузавічок, які катаецца, які я чамусьці не пабачыў. Зараз ён едзе ў іншы бок. Мне б ведаць яго маршрут. О, у нас есть бумеранг, дакладна. Такая пазіцыя добрая, снайперкі няма. Не, ну як бы мог... Я жадаў пастэлсіць, і вось кідалска я стэлсіў. Так, вось Вірджайл, наш сябар. Яе маці ж можна лічыць яе сябрам? А тая маці была сябрам аднаму з Пітараў. Угу. Так, так. Таму ланцужок сяброўства, ён просто так не працуе. О, пачакайце-ка. Ахоўнік літаральна каля ўвахода там. Таксама патрэбна паглядзець, як ён ходзіць. Ага, цудоўна, ён заходзіць за будынак. І мне ў ідэале яго вырубіць літаральна за гэтым будынкам. Блин, ён, падаецца, занадта далёка выйшаў. Брейкдаун? У сэнсе брейкдаун, а я не магу яго просто вырубіць? А чаму я не вяроўкай гэта зрабіў? Я, можа, нешта неправільна зрабіў? Гэта просто, ну, чамусьці для таго, каб ціха яго вырубіць, у мяне з'явіўся брейкдаун заместа вяроўкі. О, кераміка. Дарэчы, кераміку было б файна скрасці. Але мне чалавека трэба выратаваць. The man we came to rescue appears to be unconscious. Place him in a protective bag and get him to safety. Так. Так, машина. Только не кажите мне, что она... Не, яны нешта не заподозрили. Все добро. Так, я наша машина не спыніцца, спадзяюся. Труп там мяне не заўважыць. Так.
Так, почекайте-ка. Тебе причепить. Можна, коли ласка? Да, блін. Я тут покуль буду разбираться с грузом. Так, меню груза, усё. На паузу поставим. Меню груза, зараз мы это все разберем. Так, на спине у нас чел вырублены, плюс яшчэ трошки ресурсаў. Мы возьмем зараз на зямлі, што ляжыць. Вось гэта і кераміка. Не, пачакайце-ка, можна я запусціць яго? Так, не, вы тады пакласці ў керриер, так? Вось, цудоўна. І з керриерам гэтым выбіраемся адсюль. Наш план, ёсць два варыянта. Мы можам прайсці наперад з базы, але я бы па сутнасці вярнуўся вось сюды, назад. І, можа быць, трошки даўжэй я бы ішоў і проста вярнуўся тым жа шляхам. Не выносіў базу ўвогуле. Таму што з гэтым чалам трошки небяспечна выбірацца адсюда. Упс. І ў горы. Усё. Ну, файненько. Як бы Fallout і падобныя гульні выглядалі, калі б увесь рыштунак быў фізічны, нам прыходзілася б яго насіць. Вось так вось і бы і выглядаў, літаральна. Якар, на жаль, мне не дапаможа, потому што мне больше рыштунка, чым патрэбна. Ну, рэчаў увогуле сабой. Я наверх не падымуся. Ну і ўсё. На базе нават нічога не заўважылі пакуль. Выратаваны так мірна спіць на спіне сама. Я згодны, ён увогуле адрубіўся, і мы проста несем яго. Планенька яму так. І зараз цікава, што яму па тыпу шыю падтрымлівае. Ну, яна ж бы назад запакідавалася, не? Может, там специальный пакетик этому различен, то есть, как бы голова утрымлівалась. Я вось только не памятаю, мне з маім вазочкам, я ж не могу вазочек по лесвіцы спустить, поднять, правильно? Это ж не вариант. Просто мне тогда нема сенсу до своей лестницы туды ўніз ісці, мне патрэбна абысці. Так. Ну а праз горы дабрацца я вось не ўпэўнены, але мне падаецца, можна ну, просто вярнуцца назад і тупо на яе ўзлазіць, там, дзе мы і былі. Альбо нейкім чынам прыйдзецца абыходзіць базу яшчэ з іншага боку. Так, сам не занадта спяшайся. Мы разбіцца не жадаем. Так, осторожненько, осторожненько, осторожненько. Вазочек скотча. Ёсть. Спустилися. Мне падаецца, праз гару можам прайсці вось у той кропцы. Вось прыкладна там. Там не той, каб перавал, але, можа быць, дастаткова будзе нізка, каб мы не вельмі пад ухіл вялікі шлі.
За гэты груз іншым гульцам, няхай яны данесуць. Я так падумываў, просто скінуць на кагосьці, не моя ж праблема, правильно? Это ж сябра майго сябра, і это ж не мой сябра, правильно? Няхай ён это сам сябе данесе. Увогуле, можна было бы, блин, прывесці яго просто да чэла і сказаць, няхай, карацей, ты за ім даглядай, это ж сябра твайго сябра. Вось у сябе прыйдзе ён, і тады няхай адпраўляецца ўжо сам на сваіх дваіх. А то што я вазіць яго буду? Дарэчы, гэтую кераміку мы прапаную тут па дарозе ўпіхнуць у нейкі дарожны кавалак. Мы ж бачылі там дзесьці, так, правильно? Это ён. Так, вось он кавалак дороги, правильно? Ну, вось там керамікі не хапае. Зараз туды аддадзім. О, мне ёсць ідэя яшчэ невялічкая. Трошкі аблегчым сабе задачу. І больш груза пакладзем на наш вазочак. Калі ласка, у вазочак ідзі, всё. Нам просто менш насіць. А плевух яму дай, няхай прачнецца і сам тупае побач. Вось. Тая ж самая думка. Чаму гэта моя праблема? Я скажу саму дакладна, цяжка яго насіць. Адчуваецца як нармальны такі груз. Таму што я хаджу зараз значна павольней, чым калі б мне нават столькі грузу было просто на спіне, я бы рухаўся ўсё роўна хутчэй. Керамічныя крышталікі, кераміка. Цудоўна. Я адсюль праз гару пойдем. Ой, блин, упали вниз. Ух. Сам трымайся, я не думал, что там. Я думал, там спокойно можно пройти просто. А памятаеце, як у першай частцы можна было сядзець з такім чалавекам у гарачай крыніцы? А я гэтага ніколі не рабіў, мне нават у галаву не прыходзіла. А уявіце сабе, чалавек такі ачуняў і такі, якога хрена? Тут нешта падобнае, як на шлях. Блин, ну мне падаецца, самы лепшы наш варыянт вось гэтая кропка. Падаецца, не? Просто без лесвіцы, ёсць такая верагоднасць, што без лесвіцы я не адолею гэта ўсё. Вось тут яшчэ патэнцыйная кропка. У меня нормально так тупать. Не, ведаеце што? Я паспрабую вось тут залезці. Літаральна вось дзе бачу. Можа, я занадта шмат на машынах ездзіў, але мне падаецца сам супер павольна.
Калі б была магчымасць, я бы яго ў вазочак. Я не магу яго ў вазочак пасадзіць, а? Не, толькі на зямлю пакласці. Давайте музычку іншую включым. А там катсцены нейкай асабіста няма, калі ты чалавека з чалавекам у гэтым самым у крыніцы гарачай, не? Просто гэта ж жесть нейкая. Давайте водички попьем, что ли, я не ведаю. Устамляемся с гэтым. А тут нельга зрабіць, як у некаторых старых РПГ, падысці да сцяны, націснуць наперад і няхай персонаж бяжыць прамацоўваючыся. Магчыма, і можна, але сэнсу. Типу, тут ёсць нейкая штука, што ты становішся мацней ад таго, што ў першы час такога не было. У першы час, наколькі памятаю, толькі сувязямі ты падмацоўваўся, то бок пакуль рабіў квесты дадатковыя, толькі такім чынам ты падмацоўваў свае параметры, скажем так. Вось, але ў асноўны, насамрэч, самая моцная штука, якая магла быць, гэта рыштунак. Напрыклад, экзашкелет. І вось экзашкелет я зараз нашу адзін баявы. Мне бы ёсць грузавыя, напрыклад, экзашкелеты, якія яшчэ больш падвышаюць мой груз, які я магу пераносіць. У выніку ты як бы можаш, але навошта, калі ты можаш проста ў гэты момант яшчэ і вазіць што-небудзь. Вось тут ёсць такое, што падвышаецца наша грузапад'ёмнасць ад таго, што мы тут падарожнічаем, але я не ўпэўнены, ад чаго яна залежыць. Я думаю, што не ад самого факта таго, што ты ідзеш, а ад дыстанцыі, якую ты праходзіш. І ад груза можа быць. Ну, па тыпу, чым больш цяжкае ты пераносіш і як далёка ты ходзіш ад гэтага. Я б такую формулу рабіў, таму што гульня ўсё роўна улічвае кожны крок твой. Літаральна лічыць твае крокі. Дыстанцыю, якую ты праходзіш. Мне гэта нагадвае Кенші, таксама можна было таскаць так паплечнікам. Я вось так і не дабраўся да Кенші. Як бы адначасова цікава, але ў той жа момант я разумею, што гэта хутчэй гульня на шмат гадзін. Прям шмат гадзін. Я яе трошкі баюся. Але там пампуецца моц таксама. А пампуецца літаральна таго, што ты робіш? Чым больш робіш, тым больш параметры. А вось у пачатку першай часткі мы вось так неслі паліць спадарню Стрэнд, ведаючы тое, што гэта спойлер. Ну ладно, мы спойлераў тут не баімся на першай гэта самае, на першай, тым больш што на першай Death Stranding. Ведаючы тое, што мы ўжо ведаем, хіба яна магла ператварыцца ў BT. Просто ў той момант мы яе на секрет яшчэ не ведалі. BT, яна як бы не пераўтвараецца, у цябе заўсёды ёсць BT. Па логіцы Death Stranding у цябе ёсць BT твой. Заўсёды. Просто вам лепей не сустракацца ніколі. Вы як часціца і антычасціца. Вы як бы па розныя бакі барыкад. Ну все, меня радую. Можем забыть про яго. Давайте паглядзім, куды нам тупаць. Праз гару мы прабраліся. Адзінае, мы даволі далёка ад Даузера. Нам зараз прыйдзецца спусціцца ў даліну, дабрацца да ракі і, па сутнасці, перайти раку, калі баждаем, і ўздоўж ракі мы і дайдзем да Даузера. Оп-оп-оп. Давайте вось туды, в даліну. О, на Low Roar яшчэ трек ёсць. Там пампуецца ад часу, ад цяжкасці грузу. Угу. Ну, то бок, паплечніка так нясеш і, ў прынцыпе, мацней станеш часам, так? У інтра, калі ходзіш з перавагай, моц трохі павялічваецца. Ну так, мне падабаецца гэта механіка. Это круто. Ну, мой самый любимый способ мацавання ў РПГшках, насамрэч. Тыпу, чым больш ты гэта робіш, тым лепей ты гэта робіш. Я ўвогуле лічу, што ў любой гульне, у якой ёсць падмацаванне,
прагрэсія так і павінна выглядаць. У сэнсе таго, што калі у вас ёсць нейкая здольнасць і вы робіце, давайте зараз перайначу, калі вы робіце пэўны контент у гульне, то бок, напрыклад, калі гэта гульня дае вам магчымасць рабіць там розныя рэчы, я прям не ведаю зараз вам што ў прыклад прывесці, любая ммошка можа падысці пад гэты прыклад, любая сінглплеерная гульня насамрэч можа падысці пад прыклад. Калі вы робіце нешта, пахвалім. Калі вы робіце нешта, вам з часам павінна быць прасцей станавіцца, вы павінны атрымліваць рэчы альбо здольнасці, альбо штосьці, што дапамагае вам рабіць гэты же контент, каб яно станавілася вам рабіць прасцей. Тады вы будете адчуваць свой прагрэс. Калі вы, напрыклад, займаецеся стэлсам у гульне і у вас расце моц, то вы так ніколі не будете яшчэ, вы ніколі не станеце лепей стэлсіць. І гэта трошки сумна. Ось. Таму мое меркаванне, што гульня павінна ў ідэале, яно павінна быць так. Ты робіш контент, які жадаеш, і табе прасцей рабіць контент, якой табе падабаецца. Ты становішся лепей у гэтым, асабіста калі ў гульні ёсць прагрэсія такая нейкая. Ось, табе падабаюцца бойкі, табе прасцей рабіць бойкі. І твой сюжэтны, і твой як бы выбор таго, што ты контент, які ты робіш, будзе больш падаць на тое, што ты любіш, таму што гульня падстроілася пад цябе. Divinity Original Sin 2 атрымлівае яшчэ 1000. Куды ўж лепей? Ну, пытанне да гульні, таму што, звычайна ў гульнях, ёсць прагрэсія, так? Толькі час часу я назіраю, што прагрэсія ідзе не ў залежнасці, скажем так, каб рабіць, ты жадаеш сабе самую найлепшую штуку для стэлса, ідзі, калі ласка, зрабі 100 забойстваў. Я стэлсам жадаў займацца. А калі я займаюся стэлсам, мне мацуецца сіла, там, умысна, кажучы. Ой, так, я бы гэты пакетик таксама ў сваю скрынку адправіў. Дарэчы, яго добра было бы пераматаць вяроўкай. Не тое. Правильно, бойся, у Кенші ёсць цікавыя сцэнары пачаткаў, напрыклад, пачатак за 2 вязняў на каменяломні і мэта збегчы ў бліжэйшы вольны горад. Але ж калі цябе ловяць і уб'юць, гэта таксама цябе пампуе. Ага. У Кенші навыкі пампуе амаль усё. Канцэпт Кенші мне падабаецца. Тое, што я чытаў, тое, што я бачыў, мне падабаецца. Я баюся памера гульні. Вось, што мяне спыняе. Літаральна толькі гэта. Там груз з іншага боку дастаўся для даузера. Можа быць, я зараз яго сваёй ліпучкай забяру. Мне падаецца, яна на іншым беразе, так? Так, падаецца, там. Так, ёсць. Мне патрэбна... Пам-пам-пам, дзе яно? Яно будзе схавана ў мне у скрыні маёй. Дзе там? Ліпучка. Зараз можна ёй карыстацца? Вось яна. Опа. Оп, цудоўна. Адпраўляешся сюды.
Ліпучка чмурреная реч. Я думаю, што праходжанне персоны будзе куды большым за Кенши. Думаешь? Просто у персоны як бы ёсць зразумелая канцоўка. Ну, типу, у тебя ёсць... Ты можаш ісці ў фінал і як бы, ну, мэтанакіравана як бы яе прайсці. У яе ёсць вось фінал-фінал. У Кенши гэта ж пясочніца. А пясочніца не мае канца, правильно? Альбо я неправильно зразумеў Кенши. О, я бачу, тут ёсць гэта сама манарэйка у гэтай частцы. Мне падабаецца, што ў другой частцы змяняецца ландшафт. У нас ён як бы, ну, ён падобны, але ён разнастайны вельмі. У першай частцы ён як бы таксама адрозніваўся, але не настолькі прям моцна. Ну, візуальна, скажем так. Там паўсюль была па сутнасці Ісландыя, тут у нас вельмі розныя месцы ёсць. Далёка там да яго? Не, натуральна тут. Добра. А, гэта і ёсць, гэта скала і ёсць галаграма, зразумеў. Ого, ого, тут цэлы комплекс схаваны. Я такія скала і скала, трэба абысці яшчэ. Ну, дайшлі нарэшце. Серьезно? Чел? Эй, чел! Ты охренел? Ты вы бачили? Ты ж пачвара, а? There you are. Thank goodness. And you saved my friend, too. Give me a moment to take stock. Wow. He looks as healthy as ever, despite having been held captive in enemy territory. That's amazing. You must have a keen eye to have found this. Even I had all but given up on recovering it. Так. There's something special about you. I can tell. I think you might be just the person I've been looking for. А навошта мы табе патрэбныя? This was meant to be. I can feel it. Bring me online with your Cupid. Ось лайдак. Ну, а чаму Рэуль разлёгся? Я его всю дорогу на закорках нёс. Вось яе падключылі. І Магеллан адразу сюды прыбыў. ПКК другого ўзроўня. Палепшаная версія ПКК здольная будаваць большую колькасць будынкаў, чым першая мадэль. Я цікава, пачакайце-ка, яна будуе вежу, паштовую скрыню, сховішча, генератар, мост і плюс яшчэ гэтую самую. Як яна? Забыўся. Не монорельс, а тое, што мы можам ездзіць, караці. Зіплайн вось. Вось, зіплайны з'явіліся. І
Экзоскелет, бустер. Для маневренности патрэбны, павялічвае хуткасць руху, дадае дадатковую сілу нашим скокам і падвышае хуткасць, якому мы можам бегчы максімальна. Але выкарыстоўваю батарэйку. Прызямлення таксама змягчаны і колькасць перанесенага груза падвышана, так што можна пераносіць яшчэ дадатковыя 40 кілаграмаў. Гэта менш, чым наш баявы экзоскелет. Наш экзоскелет дае 100, по-моему. Тросы, так, появились. Оп. Што гэта? Хутчэй кроў дае, перапампоўваецца нам. Цудоўна, мне падабаецца гэта. So, I'm a part of the chiral network now, am I? You can't even begin to imagine how much this is going to benefit my work. As thanks, I've shared the schematic for a level 2 PCC. I sense you'll need to build all kinds of structures to deal with the obstacles you're going to encounter from here on out. For instance, this more advanced PCC will allow you to fabricate zip lines. And this zip line's design is even better than the one you used back in the А чому він USA. лепий за попереднє? I also have another gift to share. A schematic for a boost skeleton. Throw it on and it'll allow you to carry heavy cargo with relative ease. And prepare to be amazed when you give it a boost. You'll run faster than ever and jump even farther too. That's a signature feature. It also has shock absorbers that reduce the damage you take from a big drop. Мне падабаецца гэты экзоскелет, але мне патрэбна, каб ён пераносіў хаця бы такую ж колькасць, як і наш бегучы. Альбо хаця бы блізка. Oh, and in case you're wondering, that friend of mine you rescued is doing well. His condition is stable and he's just catching up on some І яшчэ ён лайдак. I can't thank Цябра you твой. enough for getting him out. Так, у Кенши трэба ставіць мэту, бо сапраўды пясочніца. А, напрыклад, ставіш мэту быць фермерам, пабудаваць сваю ферму і гандлярыць булкамі па ўсёй святой нацыі, і гэта магчыма. А хочаш быць гандляром гашышу, гэта магчыма. Хочаш стаць мегаваяром у пратэзах і забіваць аграміністых пачварах, гэта магчыма. Так, таму яна мяне пужае. Магчымасць пясочніцы мяне пужаюць тым, што, скажем так, у мяне час ад часу мне хочацца пясочніцы, але я не магу іх, я ўжо, скажем так, у меня былі моманты, калі я нагуляўся ў пясочніцы, мне патрэбна, каб гульня ставіла мэту перада мной. Калі ў мяне няма мэты, калі гульня не ставіць перада мной мэту, я хутка забіваю на гульню. Таму Кенши, хутчэй за ўсё, у мяне проста будзе на паліцы ляжаць. Ну, тыпу, я пагуляюся 2 гадзіны, 2-3 гадзіны і заб'ю. Есть высокая вероятность, я боюсь этого. This zip line enables an individual to travel quickly between two anchors. However, you'll find it offers greater comfort and freedom of movement to the rider. Also, the lines themselves can now curve ever so slightly if necessary, which makes zipping around more viable in areas with plentiful obstacles. You see, even if I know where the thing I'm searching for is, it doesn't mean I can get there. That's why I've been looking into tools like this to facilitate travel. And with any luck, I'll have more solutions like this to share in the near future. Мне скучно на пясочніцах, мне сюжэт трэба. Мне не заўсёды. Мне час ад часу падабаецца, але пясочніцы звычайна займаюць шмат часу. Мне падабаецца серыя X, гэта касмічны сімулятар, у якім гіганцкая, яна па сутнасці касмічная пясочніца з падрабязным сімулятарам, ну, дастаткова падрабязным сімулятарам. Вельмі падабаецца, у пэўны момант я проста не змог гуляць у яе. Ну, проста я такі... Я нават набыў X4 і я зразумеў, што не працуе для мяне больш гэта. Мне патрэбна, каб каб не толькі я сам сабе прыдумваў квесты. Мне патрэбна, каб гульня мяне разлікала неяк. Што твой сябра рабіў? He'd gone out to secure an item I'd located. The request came from a drawbridge member, actually Hartman. О, Хартман? He said it was essential for his research into using the beach for jumping. Anyway, I used my gift to ascertain the item's location. We knew that area wasn't safe, but my friend was willing to take the risk regardless. And despite what happened, he still managed to complete the job. I'll admit, he can be a bit reckless, but when he resolves to do something, he always sees it through.
Карацей, гэты сябра, яго злавілі тады, калі ён здабываў нейкую рэч для Хартмана. Ну, то бок, яна знайшла нейкае даследаванне Хартмана, то бок у нас зараз трошки узгадваецца Хартман якраз таки. Цікава, дзе ён зараз. I search for underground streams and mineral veins. My gift also allows me to perceive distant objects. So, people sometimes ask me to track down lost items for them as well. But I only identify the general location. I leave it to my friend to handle the actual retrieval. Окей. Яна можа... У яе здольнасць бачыць некаторыя рэчы на дыстанцыі. Прыкладна, дзе яны знаходзяцца. Яна не падлумачыла дакладна, як гэта працуе, але яна можа знаходзіць літаральна што заўгодна і прыкладна разумець, дзе гэта знаходзіцца. Яна можа, напрыклад, мінералы пад зямлёю знаходзіць, яна можа знайсці згубленыя рэчы, але толькі прыкладнасць. Ну, то бок, толькі прыкладнае месцазнаходжанне, не дакладнае. There's another request I'd like to send your way, but I'll need a little more time to get everything in order. I'm still in the middle of processing the item my friend recovered before he got captured. So, I hope you don't mind waiting. I hate to inconvenience you, especially since I wouldn't even be able to make this request if you hadn't saved him. Oh, by the way, do you like apples? Яблочки? My friend brought a Okay. few back with him. It's just a shame he grabbed them before they'd fully ripened. He's got a bit of an impulsive nature, just his way. But don't worry, they'll be ready to eat soon enough. I'll send them to you then. Thank Яна you дашла again, нам Sam. яблучков. Окей. Дякую, Лікі. I'm glad you were able to get them out safely. That group was more dangerous than your average band of hostiles. Those weapons they were carrying were state-of-the-art. You'll need to keep an eye out for them in the future. Groups like these make me nervous about letting Tomorrow spend time outside, even though she's doing better. When you return to the T3 Magellan, you should see for yourself how much progress she's made. And get some rest. You're long overdue. I'm sure Dahlman's tired too. Мне трошки подлетел мой груз. Новую мышкатошку можна знайсці, а то я хызы куды яны запхалі. Гэта самае, правер за халадзільнікам. Не ведаю. Так, яна зрабіла новае ПКК. І Магеллану, хутчэй за ўсё, нам прапануюць на Магеллан зараз сесці, так? Давайте-ка зараз. Я жадаю аўтаматычныя запыты гэтыя прыбраць. А, я павінен іх узяць, калі я жадаю дадатковыя лайки. Блин, ну ладно. Ладно, няхай застаецца. Яшчэ дадатковы квесту на Магеллане, але потым мы яго забяром. Я замяніў свае, можа, ПКК на тыя, што новенькія просто. Даверыць груз. Так. Калі ласка, давяраем груз сюды. Your service in transporting this cargo is appreciated. The delivery will be assigned to another porter. Я жадаю перапрацаваць тыя ПКК, што ў мяне ёсць. Калі ў мяне там... Пачакайце-ка, альбо я выкарыстаў іх. Не, я іх не выкарыстаў, яны павінны ляжаць у мяне тут. Вось, першы ўзровень адпраўляецца назад, а я зараблю сабе новенькія. Яны патрабуюць нават незначна больш рэсурсаў. Трошкі больш хіралія, трошкі больш металаў, ну, усяго трошкі больш. Але не крытычна. І вось 2 ПКК з сабой возьму. У Нікенша ніколі не будзе сумна. Калі сітуацыя не генеруе табе івенты бясконца, вось, то будзе сумна. Як і з любой песочніцай. Там з самага пачатку хоча цябе з'есці, забіць, прадаць у рабства, а па дарозе, пакуль цябе нясуць у клетку, цябе ўсё яшчэ могуць забіць і з'есці, або ў гульца будзе шанец адпаўсці ў чарговыя сутычцы збегчы. Усё хоча там у ўпраўленні, так. Вось я баюся, што ў Кеншы можа быць такое, што ўсё ж такі недастаткова падзей будзе адбывацца. Таму што генератары гісторыі тыпу Рімволда працуюць для мяне. Нават не гледзячы на тое, што песочніцы задзёўбваюць. Так, давайте на Магеллан зайдзем, таму што, я так разумею, будзе катсцэна. Толькі літаральна на хвілінку перапынак.
Вось. І паглядзім, нас вядзе на Магеллан, а на Магеллане мы ведаем, што звычайна там адбываюцца нейкія падзеі. Зараз буду. Вітаю, я вярнуўся. Так, мне нават у Skyrim парабілася сумна. Я, у прынцыпе, магу зразумець. Не таму, што Skyrim канкрэтна, я праз тое, што у пэўны момант, калі пясочніц занадта шмат становіцца, патрэбна вельмі нейкая моцная матывацыя ў гульне, каб працягваць яе. І калі няма асноўнага сюжэта, які табе цікавы, вось, дарэчы, да гэтага я лічу, у мяне і ёсць вось гэтая штука з... як бы гэта... Прыклад Death Stranding, так? Калі я прайду галоўны сюжэт, я хутчэй за ўсё не буду будаваць аніякія дарогі. Ёсць высокая верагоднасць, таму што я пайду гуляць у іншую гульню, таму што у мяне гіганцкі бэклог, так? Вось. Таму што, напрыклад, я бы хацеў зрабіць дадатковыя квесты яшчэ ў экспедыцыі. Але я іх так і не зрабіў. Я думаў, я іх па-за стрымамі змагу парабіць, але так я і не пачаў іх рабіць. Блін, які ж круты комплекс гэта, ўсё хаваецца. Вось, і ў выніку, як бы, пакуль ёсць сюжэт, гэта мяне ўтрымлівае ў гульне. Гэта мяне вельмі ўтрымлівае ў гульне. І пакуль у мяне ёсць галоўны сюжэт, які ёсць праходзіць, то я магу ёсць у гульне заставацца даўжэй. Калі мне галоўны сюжэт скончваецца, то як бы асноўны квест, гісторыя персонаж завершана, і я такі далей толькі розныя штукі рабіць дзіўныя, і ўсё. Тут літаральна, каля яе дома ляжала скрыначка, якую яна шукала. Я вырашыў яе даставіць адразу. Гэта, каб разум... Яна зараз фразу такой сказала: блин, гэтая скрыначка збегла нават ад мяне, нягледзячы на тое, што я яе вельмі спрабавала знайсці. Яна літаральна за межамі яе дома была. Яна літаральна звонку проста на вуліцы. Так, вось у Kingdom Come Deliverance мне не сумна. Падаецца, як скончу DLC, магу пачаць трэці ран з усімі негатыўнымі рысамі. Па тыпу іх складаны рэжым, так?
Да рэчы, у Кеншы адзін распрацоўшчык, які сам вандруе па свеце на матацыкле, можа таму ён і зрабіў пясочніцу, дзе ты сам гаспадар свайго лёсу. Я кажу, гэта не праблема гульні, гэта хутчэй я магу бы зразумець, ну я люблю пясочніцы, але ў той жа момант я разумею, што я магу іх закінуць просто на паліцу. І не праходзіць не таму, што мне гульня не падабаецца, таму што мне часу не хапае таго, каб мяне за ручку вялі па сюжэце. То бок просто мне реально патрэбна, каб мяне вялі, таму што інакш у мяне няма матывацыі, я лепей пайду пагуляю тое, што дзе мяне за ручку вядуць. Вось тыпу вось, ну як Death Stranding. Я жадаю рабіць дадатковы контент, я раблю дадатковы контент. Я жадаю хаця па сюжэце, я ведаю кантралявана, калі я вось пайду рабіць гэты галоўны сюжэт. Зараз, дарэчы, мы якраз такі гэта і зробім, мы зайдзем на Мікелан, хутчэй за ўсё нам штосьці распавядуць пра Tomorrow. Дзяўчына, якую мы выратавалі з гэтага самага з Warzone, то бок па сутнасці з берага, з таго боку. Яна нават не ўмее, не навучыцца размаўляць. Разумелі, яна пражыла ўсё жыццё там, падаецца. Мы з сябрамі гуляем Monster Hunter альбо Valheim. Разам мне падабаецца, але адной мне было б не цікава. Ну, з сябрамі значна, што працуе проста таму, што сябры гуляюць. Вось. Вось Skyrim неправільны сюжэт, ён пра эпічныя падзеі, не пра персанажаў. Не, чаму бы не? Сюжэт пра эпічныя падзеі таксама мае, ну, магчымасць, як да, мае права на існаванне. Вось, гэта таксама даволі клёвая штука, эпічныя падзеі таксама павінна быць. Аре, папернос добра прайшоў. Я бачу, што King's Quest знік, але ў Broken Age за мала балаў. Ага. Мне падаецца, я зразумеў. Я зрабіў памылку. Я перанёс... Памылка. Блин, я зараз нават не ведаю, як гэта выправіць. Глядзі, я перанёс... Карацей, тэхнічная памылка. Накладка ёсць. Я зрабіў, але бы мне ведаць, колькі было на King's Quest дагэтуль. Я хутчэй за ўсё на запісах стрыма буду глядзець і выправляць. Я выпраўлю гэта, але ўжо буду сядзець, можа, заўтра увечары. А калі коротка, праблема ў тым, што у мяне сістэма працуе так, што запісваюцца ўсе радкі вашых донатаў, скажем так. І я змяніў назву, па сутнасці, у тых, што былі закінуты на King's Quest, я закінуў іх, змяніў назву на Broken Age, але дату я не змяніў. Дата там адзначана як дата тады, калі яны былі закінутыя. А яны былі закінуты даўно, да таго, як перамог Broken Age. Калі Broken Age перамог, то, ну, працуе так, што я запісваю усе радкі, ну, па тыпу гэтай інфармацыі. І калі... І гэтыя запісаныя радкі, яны адсякаюцца пераможцамі. То бок, момант, калі гульня перамагае, гэта, па сутнасці, потым глядзіцца па тыпу. Гэтыя балы былі закінуты да даты, калі яна перамагла, альбо пасля гэтай даты. І такім чынам вызначаецца, колькі зараз балаў у гульні. Ось. І атрымліваецца, у яе зараз недастаткова балаў, таму што яны адправіліся на Broken Age, але быццам бы залічыліся за перамогу Broken Age дагэтуль. Яны быццам бы адпрацавалі, так. Па сутнасці, вось у гэтым праблема. Я аб гэтым чамусьці, я такі гляджу, ну, павінна быць усё ў парадку. Але мне у момант, калі я адпраўляў гэта, я такі, ну, падаецца, я нічога не забыў, але забыў. Ось, я зрабіў памылку. Дарэчы, можа быць, усё яшчэ ў мне там захавалася канкрэтна гэтыя радкі, можа быць, варта зараз паглядзець. Ну, ладно. Я на DOS 2 перанёс. Так. Вітаю, Чпотейта. А у циві нешта таксама мала балаў. Перанос добра прайшоў? Не-не-не, мне падаецца, там з пераносам усё ў парадку. На цивилизацию 5 отправляется 2500, дякую великие. 3500. Ну там нечто такое. Ну, добра. Я пагляджу. Я яшчэ пагляджу, па ідэі павінна быць у мяне, ну, як бы на стрыме кручыцца гэта штука, я магу паглядзець пачатак гэтага ж стрыма, я ўбачу лічбу. Вось, гэта вырашаецца. Чым бы займаўся сам, калі б патрапіў у свет Кеншы? Дастаўшчыкам быў бы. Гэта самы. Што я? Што я? Давайте сюжэт глядзець. Мне патрэбна зайсці адпачыць. Ой.
I'm sorry, but you have to stay on board. Я ожидаю It's too выйти. dangerous to go out by yourself. And you'll have to put on your shoes. Look at this, Tamara. They're not quite ripe yet, but I think they might. М. It's okay, Tamara. Really. Што не так? Яна па типу наадварот паскарае, яна працуе як там фол атрымліваецца па For выглядзе. you. Блін, няўжо? Ладно. Мне цікава, гэта ўсё? Мне больш не будзе кацанкі? Я думаю, будзе больш. Hey Sam, had yourself a good kip? There's something we'd like to discuss with О, яна жадаць абмеркаваць. Цудоўна. Я ждаў Mind coming to кацанкі. the bridge for a quick chat? Цудоўна. Зараз зайдзем. Праверым лу. З тым самым, з тым, што падабаецца ці не падабаецца, яно заўсёды як бы шмат чаго ўплывае. Калі вам падабаецца гульня, яна можа быць у вам падыходзіць таму, што вы зараз у пэўны момант жыцця нават па тыпу гэта можа быць літаральна трапны месяц, калі вам гэта гульня будзе ідэальна заходзіць. Калі дагэтуль яна была бы для вас просто ну неблагая гульня і вось усё. Мне падаецца, гэта вельмі індывідуальная такая рэч. І ну можа быць вельмі па-рознаму, скажем так. Кожнаму гульцу трошкі сваё. Яшчэ крыптабіё заедзем. У правільным гоншчыку адзін з антаганістаў мог усё састарваць. Так, нешта такое было. Вось цікава, ці дастаткова назбіралася статыстыкі, каб прааналізаваўшы, можна было б зрабіць прадказанне, з якой колькасцю балаў гульня пераможа. Гэта залежыць заўсёды ад вашай актыўнасці. Я магу сказаць, што гэта колькасць расце. Чым больш людзей глядзіць мяне, тым больш гэта лічба вырастае. Чым больш актыўна людзі выкарыстоўваюць балы, тым больш гэта лічба расце. Гэта як бы і было часткай як бы плана. То бок гэта самае. Скажем так, у вас ёсць чым больш вы мяне глядзіце, тым больш у вас пунктаў, так? Это па сутнасці можна, ну, калі его спрашчаць, як бы, то гэта раўно вашаму часу на стрыме. Там не зусім, там атрымліваецца за разныя актыўнасці, вам налічваецца тыпу на стрыкі вашыя праглядаў, іншае. Вось, але агульна я буду казаць, што гэта проста час ваш, адзін да аднаго. Гэта наконт гэтага чала, якога мы прывезлі. Потапу ён адважны вельмі. Не, я з тобой не згодны. Малайчына там дастаў нейкую карысную рэч. Вось. Але бывала ледзь не 60 000, а на гэтым тыдні будзе ледзь за 30. Глядзі, ёсць такая штука, разбежка адбываецца, але што я назіраю, я магу апісаць, як гэта адбываецца, так? У вас з'яўляюцца пункты, так, вы глядзіце актыўна. Вы глядзіце, вы накідваеце пункты, вы спаборнічаеце за першае месца. Калі бывае такое, гэта бывае як бурбалка, ведаеце, у гэтым самым у кіпячай вадзе. Накапліваецца пэўная крытычная маса і некалькі адначасова бурбалак падымаюцца на паверхню. І вось яны ўсплываюць, і яны могуць дабірацца да высокіх лічб, там 50-60 000. Можа нават будзе больш, ну, чым больш будзе пунктаў. Яны будуць выстрэльваць наверх, так? Вось. І уніз, ну і потым, калі гэтая бурбалка як бы ўсё скончыцца, вось гэта ўсплываючая бурбалка, з некалькіх гулін кошт раптоўна падае.
Таму што звычайна вылучаецца нейкая групоўка, якая ўходзіць далёка наперад. І потым яна апускаецца да прыкладна ўсяго астатняга ўзроўня з астатнімі гульнямі. Вось прыкладна такое. Гэта тое, што адбываецца час ад часу. Статыстычна я скажу, пакуль зараз бягучая, як бы. Бягучая яна сярэднестатыстычна 10-40-45 тысяч. Ну, за апошнія паўгады. Ось. Але раней было 10-20 тысяч. Так што, ну, гэта The armed survivalists don't seem залежыць. concerned in the least about causing people's deaths. It's unconscionable, terrifying too. Man, the thought alone's enough to make me feel sick. Ось. Задумка была, гэта як бы частка насамрэч механізму была, ну, то бок, з-за таго, што ўсё улічвае ваш час прагляда, то бок, тых, каму цікава глядзець, тыя атрымліваюць трошкі, ну, яны атрымліваюць больш пунктаў, яны могуць заказваць сабе тое, што яны жадаюць. То бок, па сутнасці, гэта, ну, вось на гэтай мяжы мы як бы граем. І разлік якраз такі на гэта, пры гэтым пры вялікай колькасці людзей у адзінку прасоўваць, чым больш людзей становіцца, тым складаней у адзінку прасоўваць што-небудзь становіцца. Карысней аб'ядноўвацца з кімсьці, каб нешта прасоўваць, што вам падабаецца. Гэта як бы як частка. Пры гэтым я поўнасцю не жадаў ну, я жадаю, каб была магчымасць у любога, хто жадае, каб ён нават у адзінку мог прасунуць. І з такім падыходам, які ёсць, з таго, што нават вашыя, ну, скажем так, калі ў адзінку ты прасоўваеш, нават калі супраць цябе 10 чалавек, раней ці пазней ты пераможаш. Ось. Ну, тыпу, раней ці пазней ты набярэш. Колькасць гэтых самых расце чалавечкаў. Бачыце яшчэ адно? Можа, гэта прагрэс гульні? Я думаю, што гэта мае забойствы альбо нешта такое. Мне падаецца, гэта прагрэс гульні. Вы гэта чалавечкі, гэта проста прагрэс майму пагалоўнаму сюжэту. Я думаю, што гэта яно. Можа, нават гэта місія. Тыпу, галоўная місія выканана. Адна выкананая галоўная місія, адзін чалавечак на гэтым спісе. Вось там. Чаму яна размываецца? Мне вельмі незручна яго чытаць. Глядзець. Так, зараз будзе катсцена. Яны выглядаюць як тыя флешкі. Яны падобныя на людзей у трунах альбо у гэтых самых, у капсулах, ну, нейкіх. I thought both of you should have a say in this. Что такое? Listen, about the girl, tomorrow. This is the spot where we picked her up. We're still reading Tarfall activity there, which means there might still be a passage to the other side. It's possible she could still use it to go back home. You want to send her back to that hellhole? If that's where her family is, it's where she belongs. You've got to be kidding me. This isn't her world. She isn't one of us. That chrysalis, we found her inside. It was filled with a fluid that contained amino acids. One's identical in structure to the kind found in tar. I'm sorry, there are amino acids in tar? As in proteins? Of course. How else did you think that chiral creatures could emerge from it? Or to be more accurate, be born from it? Some have even theorized that the tar is a sort of primordial soup. Wait, are you saying that Tomorrow is a chiral creature? No, not at all. Her DNA and cellular structure prove that she's human. Well, the world we found her in was filled with the dead. Almost like some kind of beach. But Tomorrow herself is alive. She's a living human being. We should look after her here. Women and children and the weak have always been easy targets. In every conflict and disaster, we're always the first to suffer. But even if her world is as bleak as you suspect, she may still be happier there, surrounded by the friends and family she knows and loves. Friends and family don't guarantee happiness. Not in the least. I understand how you feel, but I believe she should stay with us. Sam,
there, I saw her home. And it was a hellhole. We can't send her back. All right. I'm pulling rank and making the call. She stays. At least until things have calmed down. Understood? Сенс обмеркования. Что это такое? Did you hear that just now? It came from the hall outside. Зараз пойдем проверим. Я только хотел проговорить, что отбывается. Так, давайте на всякий выпадок на паузу поставлю, коли там ивент нейкі вельмі абмежаваны ў часе. Глядзіце. Яны абмяркоўвалі наконт таго, ці адправіць яе дадому, то бок назад, скажем так, ці адправіць яе у... О, пачакайце-ка. На Магеллане ўвесь гэты час я мог... Не, толькі... Не, ўсё нормально. Абмежаваная колькасць пакояў. Я ўжо напужаўся, што я на Магеллане мог падарожнічаць паміж паверхамі і ў пэўныя пакоі заходзіць, але не. Дык вось, яна з-за таго, што яны па сутнасці забралі яе з месца падобнага на пляж з баявой зоны, з варзоны. І каб яе была прапанова вярнуць яе туды. І гэта абмяркоўвалася, Тараман прапаноўваў яе вярнуць. Фрэджайл настойвала на тым, каб гэта самае, яна засталася. Рэні, па сутнасці, за тое, каб яна заставалася. Як я зразумеў. То бок Рэні за, Фрэджайл за, Сэм за тое, каб, просто таму, што тое месца, адкуль яна была, гэта жудаснае месца і не варта яе туды вяртаць. Так што, па сутнасці, як бы меркаванне ёсць, там некалькі цікавых тэм паднялося. Тыпу, просто пракідвались фразы, тыпу, дзе лепей быць? Дзе лепей быць? Там, дзе ты ўсё ведаеш, і там, тыпу, твая сям'я і сябры, скажем так, ці дзесьці з новымі людзьмі, так? Што па тыпу лепей? Ось. І вось такая вось там некалькі пазіцый было выказана, і гэта ўвогуле, скажем так, хутчэй разважанне для нас, чым для насамрэч персанажаў, мне падаецца. Ось. Яшчэ рулетка ёсць. Рулетка па сутнасці для, скажем так, рулетка для балансавання трошкі спіса. Вось, была дадана. Плюс, па-першае, яна вырашыла дзве праблемы. Першае тое, што час ад часу накопліваецца шмат гулін, і вось гэты бурбалка гэта, якая падымаецца наверх, якую я пісаў, так, яна занадта вырастае час ад часу. І калі яна зусім вырастае, з'яўляецца ўражанне, што ў нас у топе гіганцкая колькасць гулін, якія, ты ніколі гэтага не пераб'еш, і няма сэнсу, дэматывуе яна, карацей, на мой погляд. Вось, і каб гэтага не было, скажем так, хацелася б, тады мне атрымліваецца, каб гэта выправіць, мне патрэбна ладзіць больш пятнічных стрымаў, то бок рабіць некалькі. Але тады ўсё роўна не атрымліваецца, знікае шанец для маленькай гульні вырасці. Вось, таму рулетка, па сутнасці, выпраўляе гэта, яна збалансоўвае, выраўнівае ўвесь спіс лідараў, ён больш павольны тады атрымліваецца, без скокаў жорсткіх нейкіх. Плюс дае магчымасць перамагчы нават маленькай гульні. То бок мае сэнс не абавязкова накапліваць усе пункты, на працягу там некалькіх тыдняў і потым іх усе ўкідваць. Мае сэнс закідваць іх рэгулярна. Лепей па тыпу закідваць рэгулярна, таму што гэта падвышае верагоднасць гульні на перамогу, і гэта ў выніку вырашае гэтую праблему. Вось. Так. Калі бы Tomorrow была Лу, ці не знайшлі бы яны гэта праз ДНК? Ці ёсць у іх ДНК Лу? Ось гэта пытанне. У Польшчы ці ў Беларусі, тыпу? Гэта вось па тыпу да разважання, дзе лепей. Не, там, агульна. У прынцыпе, на гэта я не накладываў, скажем так, думку. Зразумеў. Але агульна я такой пра хутчэй сацыяльная. Там я хутчэй пра тое, не ўсім пашанцавала сям'ёю, разумееце, і час ад часу
там разважанне, ну там яно не было разважаннем, просто пракінутая фраза. Типу, быць з незнаёмымі людзьмі, ці гэта не гарантую, быць з сям'ёю і сябрамі не абавязкова добра. Вось такая думка была выказана. І гэта прымушае задумацца. Але колькасць гледачоў на канала расце вельмі павольна. Так, але маем, што маем. Так. Можа быць, гэта сапраўды падключаныя людзі. Добра будзе гэта праверыць, вось літаральна, калі мы дадалі чалавека. Блін, яно вось на момант, тыпу, нармальна становіцца, потым знікае. Ну, вы бачыце, яна падобна на людзей. Толькі на такія, на людзей у капялюшах, не ведаю. Не капялюшах, а у гэтых. У робах. Вось тут прыкладна такое. Іх нагадвае. У мяне новы касцюмчык, светленькі камуфляж, зялёны такі. Я пакінуў усё яшчэ чорны, начны. А фотарэжым не спрацуе на сцэну? А мне ў галаву не прыходзіла, дарэчы. Блін. Як там, блін, можна было наблізіць? Вось гэта. Адначасова палка і вяроўка, каб абараніць і звязаць разам for tomorrow. Разам для заўтра. Tomorrow, нагадваю, што tomorrow гэта так лічу дзяўчыну гэтую, якая з іншага берага. А тэарэтычна у сістэме ёсць правал невялічкі, калі будзе занадта вялікая, ну, рэальна вялікая колькасць гледачоў. Прям, ну, гіганцкая. Але і гэта я не лічу праблемай. Яно, па ідэі трэба назіраць проста. Затым, як працуе, адзіны мінус сістэмы, які мы вызначылі, гэта дзюрка ў тым, што адзін чалавек можа з некалькіх аккаунтаў галасаваць. І гэта адзіная дзюрка ў ўсёй сістэме, пакуль што. Ну, такая прям гіганцкая. І рашэння для яе няма. Усе рашэнні горш, чым сама праблема. To me, it matters less where I am than who I am with. So long as I am in the company of those I care about, I am happy to go wherever. But what does tomorrow think, I wonder? Until she can speak for herself, I believe we should go with what Fragile has decided. А можа гэта твае фрагі, колькасць чалаў, якіх ты звязаў? У мяне дакладна быў момант, калі я зрабіў нікога не звязаў, і яна колькасць вырасла. Мне падаецца, быў такі момант. Ну, я, па-моему, сачыў за гэтым і такі спецыяльна запомніў. Давайте зараз запомнім. У нас ёсць, так, момант. Я, дарэчы, зараз просто скриншот так і зраблю. Так. Наблізім. Блин. Ось. Чатыры, так? У другім радку. Такі скриншотик зробім, няхай будзе. На потым. І я не ведаю далей. Так, мы у душ хадзілі, по-моему, так, перад гэтым? Ці не? Ведаеце што, гляджу на гадзіннік, зразумеў, што мне патрэбна бегчы працаваць. Я думаў далей займацца. Мы гук нейкі чулі. Давайте вось гэта зробім, на паверхню проста выйдзем, там што тумора ўзнікла. Яна збегла з Магеллана. У яе няма тэрмінала пярсцёнка, таму не ведаем, дзе яна знаходзіцца. У яе нават вакцынацыя ніякая няма, яна можа падчапіць што-небудзь. Ага. А, не, яна атрымала вакцынацыю. Добра. Яна атрымала вакцынацыю, якая была прызначана для Лу. Яна была проста адаптавана для яе.
Завтра мы дакладна пачнем адразу сюжэтнага, нам адпраўляюць на пошукі Tomorrow. Вось. Таму, давайте, на гэтым мы прыпынімся. Заўтра мы працягнем літаральна гісторыю з гэтага жа моманту, мы пойдзем адразу па сюжэце. Вось, дарогі ўсё файна, але мне зараз хочацца знайсці Tomorrow і даведацца, што там з ёй. Так. Яна сказала просто Магеллан, жудасць якая. Правильно казаць DHV Магеллан. Зараз паглядзеў колькасць падпісчыкаў нашых стрімераў і ўсе колькасць падпісчыкаў прыкладна як у цябе, больш толькі ў тых, хто калабіцца з украінцамі. Магчыма, так. Шчыра не вельмі за вось, ну, па тыпу параўнаннем сачу. Раней хвалявала, а потым неяк стала, ну, як бы без розніцы. Так, давайте захаваемся. Я даўно не захоўваюся самастойна. Я ўсё спадзяюся на тое, што гульня мяне аўтаматычнымі захаваннямі выцягне, і, дарэчы, па ідэі павінна быць усё ў парадку. Вось. Я буду вас перадаваць далей. Я буду шукаць зараз, хто у нас там чым займаецца. Ці ёсць у нас хто? Ось. Так. У нас зараз... Я не бачу нікога, на жаль. Няма каму адправіць. Ну так, днём... Шкада, днём шмат людзей няма. Было бы файна, ведаеце, чаго хацелася б, каб беларускіх стрімераў хапала на увесь дзень. Тыпу, я бы вас мог цэлы дзень перадаваць па беларускіх стрімерах і, ну, па тыпу, заўсёды было штосьці паглядзець. Ну, ось. Але на гэтым, на жаль, на гэтым я буду скончваць, я вас не буду нікуды перадаваць. Я жадаю вам добрага дня. І мы побачимся з вами завтра, будем працягнем літаральную гісторыю, даведаемся, будем шукаць Tomorrow. На гэтым пабег. Да пабачэння вам.